Ну добра, всем прывітанне, чувакі, першы гікаўскі з вами. Урэшце рэшт мы запісаліся. Мне падабаецца, што спадзяюся, што мы запісаліся. Да, спадзяюся, што мы запісаліся, таму што мы не ведаем, мы пішемся сёння без кампа, мы пішемся напрамік на флешку ў пульт, мы ніколі ў жыцці так не рабілі. Мы пішемся без стоек. Да, мы пішемся без стоек, мы пішемся на маёй новай кватэры. У нас ніхера літаральна няма, вось просто... Як гэта, як у першы раз, памятаеш, як нам нават няма чаго шоўноты чытаць. Да, таму усе шоўноты сёння чытаю я, таму што толькі ў мяне ёсць ноутбук, у Вадзіма нічога няма. А навошта яно мне? Ну, што, мы не выходзілі дзесьці да хера. Слухай, я спадзяюся, што гэта канчатковае вяртанне. Да, я таксама спадзяюся, таму што крыху было сумна. Я, канешне, вядома, адпачуў ад падкаста, як я казаў у нашай элітарнай частцы для Патрыёна. Калі ласачка, падпісвайцеся, ці што можаце занесці нам грошыках, уступіць у нашу... У грошыках? Да, каб мы купаліся ў грошыках. У вашых 2,5 евро за мінімальны тір на Патрыёне. Выкшталцоўная піздатая суполка у Тэлеграме. Лёша, давай мне лайцца, да, давай? Я забываю. Я тебе просто вельмі рад бачыць. Не могу сказать то же самое. Факт, да, факт. О, дарэчы, хочаш селёдку пад шубай? Я зрабіў. Зрабіў? Да. Там аграменная селёдка пад шубай стаіць. Ну, як аграмен, там было 2 кіло, мне здаецца, засталося 100 грамаў, але могу заставіць табе. Вау! Яна вельмі нажорыстая атрымалася. Вось, кароч, ставьте хавчык, ідзіце ж пацараваць з сабакай, ці прыбіраць кватэру, чым вы там зараз займаецеся, ці плануеце займацца. Вось, мы з табой паколькі крыху паразмаўлялі ўжо пра OpenAI. OpenAI... Якія навіны? Пачакай. Анансавала... Што, у тебя есть нечто? Посрать, что яно там анансавала. Глядите. Ой, наша маленькая традыцыя рекламаваць нешта беларускае. Твоя маленькая традыцыя, так. Больш, чым моя. Таму што я просто ў апошні час не вельмі шмат чагосьці знаходзіў, набываў, ці нешта такое. У мяне тут пад домам адкрылася беларуская крама, там даволі шмат сувеніраў, там вышыванкі і гэтак далее, гэтак далее. Там, напрыклад, ёсць настолкі на беларускай мове, як вось тутэйшая, агентура там ёсць. Ну, там... А мерч першага гікаўскага там ёсць? А мерч першага гікаўскага існуе? Магчыма. Ніхто не ведае. Мы ўсё хацім яго зрабіць, але просто ніяк рукі не дайдуць. Не, ну слухай, ідэі ж былі. Былі ідэі, ёсць магчымасць. Ідэі ёсць, магчымасць ёсць, нават друкацкае вырабніцтва ёсць прям пад домам, беларускае, прычым якія згодны гэта зрабіць, я з імі размаўляў, але трэба сесці і зрабіць нейкі прышпільны эскіз ці нешта такое, чтоб вось было... Я так зразумеў, што ты просто не хочаш рабіць нешта, што датычыцца выключна першага Ну, каб гэта не выглядала, што першы гікаўскі. Да. Каб гэта было паўсядзённа. Да. Так. Я хочу зарабіць нешта такое, чтобы было б не сорамна просто апрануць. Я думаў, што просто калі я набываю нейкі мерч, я хочу насіць яго ў паўсядзённым жыцці, як просто звычайную вопратку, якую можна... Вось ведаеш, как Вадзім была... 2013-го, у якога тут просто Аскінг Александрэ недзе зараз плача. Сам распечатаў? Не, набыў. Я набываў, быў такі... Думаю, можа, у Менску на канцэрце Аскінга? Не. У Гомелі быў хлопец, прадаваў Ілья, я не памятаю дакладна яго прозвішча. Вось, ён прадаваў розны такі роцкерскі мерч, і я ўвесь час у яго набываў цішоткі, набываў яго, амаль напульснікі, але з шыпамі. Вось гэта ўсё. Ланцугі і так далее, і так далее. Вельмі прышпільна было. Ну, короче, я хочу просто, каб гэта была нейкая такая базовая вопратка з нейкім лейблам, і я не ведаю, просто... Каб было зразумела, што гэта наше, але... Да, і каб яно нармальнай якасці было, таму што я вось памацаў гэтыя майкі, якія яны прадаюць, і, ну, ведаеш, яны максімальна такія сінтэтычныя. І, ну, вось, да, вось як шэйна, да. Якія, ну, просто пластик, ведаеш, вось як нібыта ты пакет для смецця трогаеш, вось такое. Нібы ты гаўно. Ну, слухай, так, у ёй спякотна. Ну. Яна не дыша нічога. Ну, але калі ты хочаш рабіць прямо з катону, ну, гэта, прабач мяне, грошыкі.
Короче, я знайшоў прышпільную еўрапейскую кампанію. Ты, атрымліваецца, ім просто адпраўляеш эскіз і пазначаеш, дзе на майке яго трэба печатаць. А людзі заходзяць на твою спасылку ад гэтага сайта і просто замаўляюць сабе майкі, яны іх друкуюць і адпраўляюць гэтым людзям па Еўропе. Паколькі у Беларусі ўсё роўна, у Беларусі ніхто не будзе насіць нашыя майкі, то гэта застаецца толькі там, умоўна, там Еўропа ці іншыя краіны. Таму можна паспрабаваць, напрыклад, так. Але, ну, там, тыпу, ну, там сярэдні кошт за майку 20 евро атрымліваецца. Што, у прынцыпе... Сярэдні на рэалізацыю, ці? Ну, у цэлым, чалавек плаціць 20 евро, чувакі ў цябе забіраюць там 3 евро камісіі, і атрымліваецца, што ты там яшчэ камісія плацежнай сістэмы і за друк. То атрымліваецца, што ты, грубо кажучы, чалавек плаціць 20 евро, а табе 10,5 з гэтай майкі падае табе ў кішэню. Вось. Ну, але яны цалкам здымаюць з цябе ўвесь гемарой. Яны самі іх друкуюць, яны іх самі адпраўляюць, у іх ёсць. Але за якасці таксама не адказваеш. Не, ты можаш іх перад гэтым памацаць, тыпу, паглядзець? Нет. Але я веду людзей, якія печаталі праз гэты сервіс, і ўсё нормально. Цалкам. Мне ёсць майка з гэтага сервіса, я магу табе просто пасля запісу даць. Яны там такія, ну, тыпу, адзінае, што яны, чым мне не падабаюцца, но вось ведаеш, яны такія, як, ну, асенняя ці зімовая. Короче, вось ведаеш, гэтыя майкі, якія толстыя. Вось, гэта яно. Мне здаецца, вось узімку гэта самае ахуеннае просто пад швэтар які-небудзь начапіць, калі табе прохладна, і вось гэта самае яно. Але у іх усе памеры, пачынаючы з XXXXXS да самых, бля, вялікіх. Любыя можна замовіць, і любыя табе прыйдуць, короче. У гэтым плане ўсё прышпільна. Я хачу паразважаць, але вось ідэй, як гэта зрабіць, ідэй, як гэта павінна выглядаць, якога гэта павінна быць колеру, якія там, можа, надпісы павінны быць, акрамя там не веду, наша вось гэтай Зельды з лагатипай першай гікаўскі і надпісы дупа, які у нас да сіх знаходзяцца. Вось. А памятаеш, былі часы, калі у нас на лагатыпе была замест дупа напісана запуск? Не? Калі мы з табой толькі рэгістравалі RSS першага гікаўскага, мне здаецца яшчэ, што за жыццё тады існаваў, але мы тады ўжо перасталі пісаць замяніць расстрэлам, мы з табой запісалі першы самы выпуск, я зрабіў гэты лагатып, і я баяўся, што нас не прапусціць Apple Podcasts, таму што у нас трэба было б ставіць галочку «Explicit Content», і тады б мы былі б недаступны ў Беларусі, таму што падкасты 18+ у Беларусі цалкам недаступны. Нават нельга нідзе пазначыць, каб яны, ну, ведаеш, зайсці ў наладу і там паставіць галочку, каб яны тебе показываліся. Не. Любы падкаст 18+ для сіх недаступен у Беларусі, у Spotify да сіх няма падкасту ўнутры Беларусі, і вось таму у нас частка людзей просто максімальна сканцэнтравана на гэтым, на Apple падкасце. Нет, ты хто ў Беларусі знаходзіцца, таму што у нас 87% Apple подкастаў у нас з Беларусі людзі. Таму вось неяк так. Прышпільна, вельмі прышпільна тое, што гэта рубрика навіны подкасту. Мы з табой не записываліся нормально, вось у дваіх колькі, 10-3 месяцы, мне здаецца. Ну, мне падаецца нават болей, не? Ну, плюс-мінус. Да, і мы з табой за гэта 3 месяцы, мы ж хавалі падкасты, яны былі недаступны 2 месяцы і так далее, і так далее. Ты адкрыў падкаст, і першае, што зрабілася, гэта падкаст з Мікітай Мелказёравым набраў нармальна праслухоўванне, потому што там плюс 1000 умоўна на яго прилетела з усіх. Ну, бля, гэта Мікіта Мелказёраў, мне здаецца, просто можна пазначыць, тыпу, у назве Мікіта Мелказёраў, і да табе прыйдуць праслухоўванне. Так назовем гэты падкаст. Як і Сеня Абсентом, до речі. Ось, тому що Сеня Абсент там зробив, блядь, 170 тисяч струмов. Я не ведаю, як так відбулося. Там, зрозуміло, вельми шмат прийшло. Да, там вельми шмат прийшло расейців. І причому нам навіть у Яндекс.Музыцы ці дзе у нас рэйтынг падкаста упаў, таму што прыйшло вельмі шмат людзей, а там же яшчэ я ў назве пазначыў назву песні «Можна я з табой», і людзі, здаецца, у Яндекс.Музыцы шукалі, да, і там выскакиваў наш падкаст, ён на беларускай мове, і яны адваліваліся праз 20-30 секунд, але у выніку, калі просто адключыць наладу, просто глядзець па стрымінгах, то бок праслухоўванне больш чым за 3 хвіліны, і там і ретеншн 60%, і типу
45 тысяч прослухоўванняў. Тых людзей, якія паслухалі там прыблізна да палавіны ці больш за палавіну. Короче, нормально. Мы нормально сабралі гэтага вось просто гэтых праслухоўванняў. І самае прышпільнае, мы з табой упершыню ў жыцці патрапілі не ў беларускія топы. Мы з табой патраплялі ў топы Беларусі, Польшчы, Літвы мы попадалі ў топы. Але мы з табой упершыню ў жыцці попалі на першае месца топаў Apple подкастаў у России, чувак. У России. Да. І нам пачалі прыходзіць гэтыя. Там же можно заставлять комментары, ну не комментары, як водгукі про сам подкаст. І люди пачалі прыходзіць, і там фішка ў тым, што яны видны, расійскія водгукі видны, калі ты ў расійскім рэгіёне, калі сам телефон у яго включены расійскія рэгіёны App Store. Ну і гэтак далее, і гэтак далее. Я просто гляджу праз налады у Apple подкастах, переключаю на Россию, гляджу, што там пишуць, там просто накидывают, блядь, фашисты. Серьезно? Да, да. Прычым мы ж ввогуле не размаўлялі ні пра якую палітыку, нічога. Мне здаецца, вось мы ж гэтым падкастам усе струкі назбіралі, таму што на нас абурыліся беларускамоўныя, на нас абурыліся расійскамоўныя. Там сеню украінафобіі абвінавачваюць. Вось. Кароче, гэта вельмі дзіўна. Бедняжка, вось Аліна Нагорная, колькі яна, бедняжка, струкова насабірала. Яна ж выходзіла адразу пасля Сені Абсента. Яна насабірала... Ці адразу пасля Мікіты Мелказёрова она выходзіла. Да, ну, короче, выніку там нормальное трафло ішло, і она ее там послухали типу 3500 разоў, і таксама ёй писали типу фашистка і ўсё такое, хотя чалавек, ну, распавядаў про то, як яны локалізавалі квіткі на беларускую мову. На яе посыпалась, мне падаецца, пасля таго, як яна мову 404 переклала на расійскую. Ну, гэта ж было пасля гэтага. Ну так. Это было месяц таму. Гэта ўсё добра, але ж гэта статыстыку амаль, ну, я не лічу гэта за статыстыку, якая типа вау, якія мы малайцы, бо гэта выключна дзякуючы гасцям. Да, толькі дзякуючы гасцям. І все равно у нас застаецца наша кор-частка слухачэй, якую мы вельмі любім і вельмі паважаем, якая з намі ўжо колькі 2 гады разам сядзіць. І гэта вельмі прышпільна, калі там, напрыклад, там людзі, якія там едуць просто праз Вільню, запрашаюць на сустрэчу, на піва ці заходзяць да цябе. Кароче, гэта вельмі... Ой, а ведаеш, дзе яшчэ ў Вільні можна сустрэцца? У адной цудоўнай карчме. Якая закрылася? Уже закрылася? Хіба? Яны сказалі да верасня збіраюць. Увесь тыдзень не працавалі. Увесь тыдзень. Я не ведаю, мабыць, яны зараз працуюць на выходных, мабыць, яны, вось, калі... Я там даклад... Так як паглядзі? Трэба выйсці паглядзець, таму што калі ты глядзіш па мапах на Гугле, яны працуюць. Напісана, што яны адкрыты, але калі прыходзіш, дзверы закрытыя. Цікава. Да? Можем, дарэчы, пасля запісу пайсці драніку пахаваць. Хочаш? Не. Ну ладно. Мне грош нема. Да, разумею. На першага просто заробак. Ну так вось, я не ведаю, ну калі яны да не, яны ж там казалі, што яны там да верасня. Ну ладно, калі ці што, карчма 1863, лепшыя дранікі ў Вільні. Так, спасылачку заставім. Дранікі на ўсіх, на Інстаграм. Да. Там ёсць пост, у якім вы можете дапамагчы. Да, і ці што, можна падпісацца на іх Patreon, асабліва калі вы жывеце ў Вільні. Я ведаю, што у нас такія слухачы ёсць. Вось. І я ведаю аднаго як мінімум. Заходзьце, калі ласка, мяне. Заходзьце, калі ласка, просто падтрымлівайце сваіх, таму што у нас не вельмі шмат нашых асаблівых месцаў, дзе і абслугоўванне па-беларуску, дзе вельмі смачна кормяць. Вільня, да і ўсё. Вельмі раю паспрабаваць халаднік іх. Слухай, так. Гэта першы халаднік, які яны пазбавілі... Ён вельмі адрозніваецца ад літоўскага, дарэчы. Яны пазбавілі мяне халадніковай цнатлівасці. Да, да. Вось. Просто літоўцы, яны любяць рабіць халаднік, вось гэта кефірны... Бля, я не магу. Ты як яго зрабіў, ну, прабач, гэта было смачна, але мяне амаль не званітавала. Ну да, тому что вось... Вот ты лыжку ставіш, і ён стаіць. Да. Фу. Ну, так, чувак, усе літоўцы вось гэтай шалцы баршча, яны робяць вось яго асабліва так, што ты вось... Як украінцы борщ звычайна робяць, каплычка стаяла. Вось тут тое ж самае. Магчыма, з-за гэтых словаў я не атрымаю свой наступны від на жыхарства. Від на жыхарства яшчэ не далі? Далі. Ну так... Ну так праз 2 гады яшчэ трэба будзе браць. Да. Ну вось. Але я не ведаю, я яго паспрабаваў, не, я гэта есці не магу. Вось, і... Не, я не ведаю, можа гэта ты зрабіў, бо я замаўляў яго неяк так недзе у катпедэлі. Вось, бо
прабачце, я не магу замовіць яго у лепшай карчме 1863. Тому що ти живеш далеко. Так, самае цікавае, што 1 кіламетр і вольт ўжо не даставляе да мяне. Да, А ў балце яго няма. Да, факт. Так. Таму мне вельмі падабаецца, таму што зараз можна спусціцца ўніз у чылі піцу, просто праз болт праз вольт замовіць і просто спусціцца забраць. І ўсё, тыпу адразу ўсё пад бокам. Таму гэта ўсё вельмі. Вось гэта з цэнтра. Вось каб ты разумеў, я калі прыязджаю сюды, у мяне адчуванне, быццам бы я з вёскі да Мінску прыехаў. Да, есть такое. Калі таксама з нашага раёна прыехаў, а каб вы разумелі, мы жылі просто вось тых, хто слухачы у нас былі дома, вы ведаеце, просто дупа. Анал сатана. Ну, вось зараз ён жыве ў Мінску. Да, я зараз жыву ў Мінску. Недзе, вось ён так, ведаеце, я жыву на акенца адчыняе, а ў яго вось аўтавакзал, блядь. Аўтавакзал? Ну, ЖД вакзал. Ну, я б хутчэй сказаў, што гэта не Міга і Траіцкае прадмесце. Слухай, я ў гэтым Мінску не шару. Я Менск ненавіджу, дядька. Для мяне гэта такі муравейнік, што матка боска. Вось. Мне больш даспадобы які-небудзь Віцебск ці Гародня. Для менскіх вось добрае параўнанне. Для Менска добрае параўнанне, і калі ты выходзіш... Варшава. Не, я про тое, што каб параўнаць месца па атмасферы, вось я жыву прыблізна вось Траіцкае прадмесце, вось там зверху, там, дзе ратуша Менская знаходзіцца, а знізу Зыбіцкая. І там вось ідзе перавулак, які іх соединяе. Вось я, грубо кажучы, жыву на гэтым перавулке. Тыпу, гэта вельмі спакойнае месца. З аднаго боку у мяне тут музыкі на вуліцы граюць і ўсё такое. Тут нейкія перформансы, нейкія жывыя скульптуры. Але пры гэтым ты заходзіш у мой двор і... Жывыя скульптуры гэта як? Ну, это людзі, якія перапрануты ў вопратку скульптуры, якія ў майкапе. В плане. Не, з вёскі я не ведаю. Там, дарэчы, снізу, вось там, мабыць, ты бачыш. Там коткі цудоўныя. Да, і у мяне яшчэ коткі тут цудоўныя. У мяне тут жыве 2 сфінкса, такіх блакітна-вокіх, які вельмі ласкавыя. Але мне Зельда хапае, у мяне Зельда такая ж самая. Слухай, я нават сёння не бачу. Ну, дзесьці спіць, вельмі спякотна. Мне здаецца, па адчуваннях, плюс 400. І оно расцець, таму я не ведаю. Што, мы да навінаў пойдзем ці не? Не. Што я яшчэ хацеў распавесці? Спадар Жужаль, ён скончыў з перакладам «Нібыта чалавека». Там усяго 21 серыя была, ці колькі, калі я не памыляюсь. Ён зараз скончыў яшчэ з перакладам вельмі цудоўна. Калі вам падабаецца ДНД, можете паглядзець. Гэта прыгоды у свеце ДНД. Таксама, ну, гэта пераклады з нейкай, карацей, амерыканскія гульцы зрабілі тыпу серыі скетчыкаў. Ну так вось. Я табіраю зняць навушнікі, таму што менш спякотна насамрэч, таму што яны вельмі моцна жараць. Ох, еба. Ён зараз перакладае гэтыя скетчыкі. Вось, ён яшчэ перакладае нейкі мультсерыял, які называецца «Дом на акраіне». Не так, але гэта так дзіўна, там серыі тыпу па 2 хвіліны, з якіх паўхвіліны гэта выключна гэты опенінг. І такі цудоўна, вельмі цудоўна. Не, нармальна перакладаць мяне. Чаму бы і не? То так, што яшчэ? Што там мой родны гук апошні выпускаў? Я нешта просто... Мой родны гук на дадзены момант выпусціў другога Дэдпула. О, сур'ёзна? Так, яны выпусцілі другога Дэдпула. Ужо для ўсіх ці абмежавана? Так. І дзядзька Камбэха анансаваў тое, што не ідзіце на 3-го Дэдпула ў кіно. Бля, красавчыкі, трэба грошы занесці. Магчыма, будзе 3 яшчэ. Ну, як магчыма? Ён будзе. Спасылачка на мой родны гук унізу. Ці што? Так. І яшчэ ты бачыў, ты чуў, як спявае Орл? Не, ніколі. Бля, дзядзька. Ён адна з апошніх яго прац, гэта пераклад кавер на... Ёсць, карацей, амерыканскі стендап-комік, які зрабіў дамашні тыпу выступ, дзе ён просто пад сінтэзатар пеў песенкі розныя на тыпу розныя тэмы. Які пра Джефа Безоса спяваў яшчэ. Так. Вось, і гэты... Я ў арыгінале глядзеў просто. Ну вось, і Орел з маленькай там каманд, там яшчэ людзі, я не памятаю, прабачце. Яны ўзялі адну з гэтых песен, пераклалі. Бля, у Орла такі голас цудоўны. Курва, матка боска. Вось. Welcome to the internet. Окей. Ну вось. А яшчэ мы ўсе элітарнай суполкай, ну, гэта рубрика, дзе мы... Рубрика яшчэ раз, дзе мы заклікаем падпісацца на наш Patreon.
дзе мы рэкламуем рознае беларускае, незалежна ад таго, на якой яно мове. Ну так вось, мы ўсе элітарнай суполкай в адзін момант ёбнулись на такім маленькім тыкток-аккаунту, як дзервеншчына Андрей. Да! Бля, я просто абаджаю гэтага хлопца. Так. Асабліва, калі ведаеш, у яго некая масакра з курыцамі, ён там чысціць гной. Так, кайф. Зайдзіце, спампуйте нават, калі у вас няма тыктоку, убейце дзервеншчына Андрей. А дзе ён жыве дакладна? Недзе пад Менскам, як я разумею. Бо ён у Менск ездзіць на электрычка. Ну вось. На ёй. Ну, Жодзіна, магчыма, які-небудзь. Я не ведаю, але недзе вось пад Менскам. Да. Яго нават козачкі з'явіліся. Ну, па адчуваннях у яго прям вёска-вёска, таму што, ну... Там вёска-вёска. Таму што тое, што ён паказвае, там, ну, тыпу, хутар побольш. У яго больш... Рудзі. Рудзі таксама прывітанне, гэта са чым за хутарам. Ну вось, і у гэтага Андрэя, у яго такая энергетика раз'ёбная, я пагляжу, я такі, бля, мне так добра стала адразу. Дзякуй, дзядзька. Мне, дарэчы, пра... Спасылку, можа, таксама заставлю. Пра Рудзі і Відзік мне вельмі спадабалася, што пакуль мы не выходзілі у нас у элітарнай суполцы, людзі такія, о, новы Відзік выйшаў, такі, ну, нармаз. Як так атрымалася, што у нас адны і тыя слухачы? Я не ведаю, але... Трэба больш падкастаў гікаўскіх. Я памятаю... Сказалі вядоўцы першага гікаўска, які не ведаюць зусім гікаўскі падкаст. Я памятаю вельмі цудоўны каментар, што нарэшце выйшаў першы гікаўскі, пакуль вас не было, перабіваліся Відзікам. Это было. Я такі, О, яшчэ параю. Віталій Евген. Спадар Вожак стварыў вельмі цікавы раз'ёбны стікер-пак першага гікаўска. Так, у нас ёсць стікер-пак. Мемы на ўсе выпадкі жыцця. Таму таксама гэта ці што. Цудоўна, цудоўна. Ну так вось. Search GPT. Search, што? OpenAI. А во што ты гуляеш зараз? Я зараз ні ва што не гуляю з большасці, таму што псіхаэмацыйны стан мне не дазваляе гэта рабіць, таму што ў мяне вельмі шмат выдалі гэтую частку нахуй. Ну-ка парэш як-небудзь, каб... Ну так што гуляеш? Гуляю Pokemon Unite раз на 10 хвілін. Калі там была вырезаная частка, гэта просто, тыпу, мы не можем гэта выкласці, гэта самацэнзура. Вось, спадзяюся, вы зразумееце. Ні ва што не гуляю. Я вось, ты памятаеш, пару тыдняў таму выйшла некая гульня у жанры дэтэктыва слэш інтэрактыўнага кіно, якая навяла даволі шмат шороху праз тое, што ўся гульня, увесь геймплей складае ад пачатку да самага канца 5 гадзін. Яна польская. Гэта тыя ж людзі, якія распрацавалі Observer. Гэта кіберпанк, таксама дэтэктыў вельмі моцны. Гэта пра духаў гэтых? Да, да, вось. Я хачу пагуляць у яе, она каштуе 25 евро, заробку ў мяне пакуль не было, і я вось хачу, я вось сабе набыў, зараз пакажу, калі вы глядзіце відэаверсію, а вас, на жаль, меншасць, але прабачце тых, хто слухае нас у гэтым усім. Я набыў сабе Microsoft Designer Keyboard, і гэта даволі прышпільная рэч, таму што яна ва многім капіюе усю тую рэч, якія распрацавалі Apple's Magic Keyboard. Вось. Але фішка ў тым, што яно даволі добра, ну, тыпу, яно ў адзін клік падлучаецца да Xbox-а. І я хачу паспрабаваць, таму што ў мяне таксама Microsoft'ская зараз мышка ёсць, і я вельмі хачу паспрабаваць на Xbox-у пагуляць з клавам мыш'ю нанова. Тое ж самае, што будзе на кампе. Сёння я неяк так атрымалася, я на GOG Galaxy набыў, ну, на звычайным GOG, я набыў Neverwinter Nights для Макасе, і ён каштаваў, калі хто не ведае, Neverwinter Nights. Да, самую першую. Я бы просто вельмі вялікі фанат. І я учора наткнуўся на якісьці відос на Ютубе, дзе чувак распавядаў, ён сабраў модерскую зборку для першага Neverwinter Nights, якая цалкам выправляе графіку, якая вось тыпу там 120 FPS, бла-бла-бла. Вось. І я вырашыў, тыпа, чаму бы і не, чаму бы на новы не пагуляць у Neverwinter Nights, таму што я вельмі шмат пабавіў часу ў ёй. І вось я зараз яе, я вось не ведаю, магчыма, яна ўжо спампавалася з Google, таму што я яе набыў у той момант, калі ты быў унізу. Вось цябе пайшлі сустрачаць, і я ў гэты момант зрабіў аплату. Вось. Карач, я не ведаю, я хачу
мне здаецца во што-небудзь пагуляць, але пакуль псіхаэмацыйны стан не зусім дазваляе, але вось нешта вось такое ўнутры, што мне трэба неяк пачаць адцягваць сваю увагу ад піздзіца, які адбываюцца ў жыцці, я просто не ведаю ва што, я не разумею, таму што там умоўна у мяне 100% няма не собака чахае. Это ён так чахае? Та ён, блядь, налізаўся пломбір, паціскай яго. Все, супакоіўся. Добра. У мяне 100% не хопяць сілаў на штосьці вельмі вялікае, тыпу накшталт Baldur's Gate ці Disco Elysium ці нешта такога. То бок, дзе там... Disco Elysium гэта не нешта. Не, я про 100... Ты его пройдзеш хутчэй, чым Neverwinter Nights. Ну, Neverwinter Nights... Ну, там гадзін... Просто, чувак, я праходзіў Neverwinter Nights разоў 8 у сваім жыцці. Я просто яго, мне здаецца, на памяць памятаю. Я памятаю раз'ебныя билды, я памятаю просто пайсці і клірам вынесці ўсё, што існуе ўсё, што існуе ў сусвеце Dungeons & Dragons, бля. Вось. Не ведаю. Я б задавальненнем яшчэ ў другі Neverwinter Nights пагуляў, але на другі Neverwinter Nights, мне здаецца, гэта самая буйная гульня ў тым плане, што па колькасці часу, колькі трэба прамарнаваць на тое, каб яе прайсці. Таму што ну, там 300-400 часоў чыстага геймплея, плюс у цябе яшчэ ёсць Mask of Betrayer, якая Baldur's Gate памерам... хутчэй пройдзеш. Да. Яны вар'яты ў гэтым плане, але магчыма, я гэта кажу праз вось прызму таго, што я ў Neverwinter Nights гуляў, калі мне было там 15-16 гадоў. Слухай, мне нешта падаецца, што ты яго запусціш, ты такі... Магчыма. Бо гэта ностальгія не заўсёды працуе так, як мы хочам. Гэта факт, таму што лепшыя гульні, якія я спрабаваў у сваім жыцці, яны, мне здаецца, былі вось якраз такі ў перыядзе ад 15 до 20 год. Я памятаю, як моцна мяне ўразіў Bioshock Infinite. Я з задавальненнем прайшоў першы Bioshock, у другі Bioshock я не гуляў зусім, а у трэці, ну, то у Bioshock Infinite я гуляў на 360-м Xbox, калі ён выйшаў. Я настолькі моцна ім прапітаўся, гэта просто дупа. Я памятаю, я сидзеў, глядзеў нейкія англамоўныя відосы на Ютубе з разбором сюжэта, з філасофіяй Bioshock і гэтак далей, і гэтак далей. Ты про Infinite зараз? Да. Ага, а то я неяк згубіўся. Да, і вось мне, как, конечно, але калі я яго набыў на Nintendo Switch, он быў на знічкі за там умоўна 5 баксаў. Я яго запусціў, пабегаў 20 хвілін, такі дзякуй вялікі вам, усё больш не трэба. Я яго запусціў, убачыў, што там толькі ангельская мова і няма зручнай мовы, я такі, да, відзення. Ну, гэта мяне ніяк не пужае, але... Конечно. А ты во што гуляеш? Слухай. У Helldivers? Я ж продаў плойку. Я продаў плойку. Дарэчы, мы ж з табой нават гэта ніяк не абмяркоўвалі, так? Да. Ну так, крышачку. Слухай, як толькі я нешта сказаў пра кантролер ад Sony, тое, што ён у мяне разышоўся, у мяне, ось, у цябе ляжыць на маім Xbox-каўскім кантролерам. У цябе тое ж самае пачынаецца. Ось тут, бачиш, яно пачынае пакрыху адходзіць. Да, сур'ёзна, так. Не заважаў. І яно пакрыху адыходзіць і пачынае адклеівацца. Я такі, як непрыемна. Я сабе зараз набыў кантролер, як не дзіўна, ад 8-біт-ду для Nintendo Switch. Я просто вельмі... Ну, ведаеш, гэта насам рэч штука. Па-першае, па якасці... Мне падаецца, гэта тое ж самае, што і про кантролер, не? Да, гэта тое ж самае, што і про кантролер, але у ім ёсць прышпільна тое, што яго можна падлучыць і да Xbox, яго можна падлучыць і да ПК, і гэтак далей, і гэтак далей. Вось, гэта ён 8-біт Ultimate... Spider-Man, Майл Моралес. 8-біт-ду Ultimate ён клічацца. Ён каштуе 35, мне здаецца, еўра. І пры гэтым у яго, ну, вось, можаш патрымаць. Прабачце яшчэ раз, калі ласачка, тыя, хто нас слухае ў аўдыо. Вось, ты адчуваеш... Слухай, ён вельмі эрганамічны, вельмі. І прышпільна тое... цікава, чаму? Прышпільна тое, што у яго вось гэтыя скосы, вось у цябе далоні ляжаць на ім, і атрымліваецца, што у яго для мяне, вось для маіх пальцаў ідэальныя скосы, таму што я... калі гуляю ў гульні, я крыху па-іншаму, па-дзіўнаму, як мне здаецца, трымаю геймпады. Таму што я кладу большой і указательны палец на смачок
Я атрымліваецца, што кірую ім вось так. І я не ведаю, чаму у мяне Таму што гэты шырэйшы, чым Xbox-овскі. Ну, магчыма. Ён па эрганомікі мяне задавальняе, можа, крыху болей, чым Xbox-овскі, плюс у ім адразу ўбудаваны гэты, як он, каб моушаном кіраваць. Гіраскоп. Да, гіраскоп, вось, і гэта ўсё вельмі добра працуе. І калі у вас ёсць Nintendo Switch, вы набывалі розныя левыя кітайскія кантролеры, вы ведаеце, што гэтыя кантролеры... Не ведаю, лепш за курка Xbox няма ні ў каго. Факт. Да, нават вось зараз паляцяць у мяне, канешне, смеццё, але нават у пятай плойкі і у іх... Слухай, гэта вось асабістасць пятай плойкі, якую яны рэкламавалі DualSense. Якую ніхто не падтрымлівае зараз. Не тое, што ніхто не падтрымлівае, дзядзька, гэта першае, што я адключыў. Я зайшоў у Aeronauts Spyro, ці як гэта гульня... Spyro мне... Ой, не Spyro, не Spyro, а... Ну, Spyro гэта платформер. Не-не-не. Гэтая гульня, якая для таго, каб пазнаёміць цябе з кіраваннем PlayStation 5. Астработс. Астработс. Дарэчы, сёння я чытаў... Здаецца, дарэчы, на Reddit я чытаў пра тое, што распрацоўваецца новы Астработс. Так другая частка. Злівы. Ну. Да. Ну так вось, яны ж анансавалі. Але там все... Яны анансавалі другую частку. Я пропусціў. Яны анансавалі яго на гэтым, на сваёй выставе. Окей, я просто нешта там and play. Вось. Ну, мне просто... Але гэта, ну, гэта літаральна выглядае як Mario Odyssey. 1 у 1. І ты такі, вау. Цябе закідаюць. Ну, мяне закідаюць. Ай, слухай, ад Санібою нешта... Не, ну слухай, вось Астработс, я просто таксама яго гуляў, яно рэальна прышпільна зроблена тое, што... Але гэта гульня просто, гэта, ну, для мяне гэта тех-дэмка для таго, каб раскрыць просто сутнасць кансолі. Так яно так і зроблена, дзядзька, да. Яна у тебе адразу усталяваная на, на кансолі. А другі Астработ ты павінен набываць. Факт. Вось, і я паспрабаваў, я такі, вось гэта, ведаеш, там, ты націскаеш на курок, там цецева нацягваецца, ўсё гэта. Я такі, дзякуй, адключыць. Можна як звычайна, калі ласка, да? Так. То бок, ну, мне гэтыя функцыі не патрэбны былі. Я разумею. Пагуляў я, ну, мне падаецца, я усе эксклюзівы Sony закрануў. Бо я пагуляў у Спайдермена, я пагуляў у гэтага, у God of War. Бля, гэта такія сумныя гульні, дзядзька... Бля, гэта, ну, гэта масакра. Я не ведаю, я у Спайдермена, я не гуляў ні ў Майлза Маралеза, не гуляў, не праходзіў... Мне падаецца, калі ты гуляў першага Спайдермена, то ты гуляў і ў другога, і ў Майлза Маралеза. Я яго нагуляў, мне здаецца, гадзіны 4, я зразумеў, што окей, гэта магчыма. То бок я разумею, чаму гэта падабаецца людзям. Там ёсць нейкі сюжэцец. Для мяне вось гэта як баевікі Marvel. Вось зараз выйшаў до трэці Дэдпул. Ён хутчэй за ўсё зробіць самую граменную касу. Ён уже зрабіў. Да, ну там тыпу ён там... Магчыма, гэта там усе варыянты таго, што гэта будзе самы касавы фільм гэтага лета ці гэтага года ўвогуле. Я просто не ведаю, таму што ў гэтым годзе выходзіла Дзюна, але ён так хутка рушыць па пракатах міравым і столькі грошай зарабляе, што он там за першы... Ён уже больш за 100 мільёнаў сабраў. Да, і это пры тым, што ён яшчэ не выйшаў у Кітай, дарэчы. І я разумею, вот чаму падабаецца вось усе гэтыя Спайдермен, таму што гэтая гульня, якая вось мне, вось асабіста мне здаецца, што людзі просто яе скіпаюць на самую лёгкую складанасць і просто глядзяць кінцо, да, яны адпачываюць. Я разумею гэтую канцэпцыю, таму што мне там умоўна падабаецца Life is Strange. Дарэчы, ты ведаеш, што анансавалі новы Life is Strange, працяг арыгінальнага Life is Strange з... Я ненавіджу распрацоўшчыкаў Life is Strange. Don't not? Так. Чаму? Яны, ну, па-першае, Life is Strange гэта сюжэтна арыентаваная гульня. Факт. Выключна сюжэтна арыентавана. Нахуя разбіваць на эпізоды, я таксама не разумею. Не тое, што разбіваць на эпізоды. Дзядзька, яны зрабілі так, тое, што набываючы самае дарагое выданне, ты атрымліваеш доступ на 2 тыдні раней. Да сюжэтнай гульні. Бляха, сур'ёзна? Так. Гэта ж усё ў спойлерах. Так. Я вельмі хочу пагуляць у новый Life is Strange. Я такі, ну, выгаў наеды. Я пагуляў, я прайшоў Life is Strange, што True Colors, мы пра гэта размаўлялі ў падкасце. Я казаў, што гэта такая гульня. Цікава тое, што яму я спасылку кідаў на новы Life is Strange. Сур'ёзна? Так. Чувак, у мяне зараз ніякай канцэнтрацыі. У тебя заўсёды так. Да. Не, зараз асаблівей. Зусім асаблівей.
Я б з задавальненнем перапрайшоў бы першы Life is Strange, мне здаецца. Але, честно кажучы, я не хочу заносіць на яго грошай, таму што я яе ўжо як мінімум набываў 2 разы, і я вельмі добра і прайшоў яе разоў 5, і мне нешта не вельмі хочацца вось на нова яшчэ раз, і гэта ўсё. І оно там не вельмі шмат каштуе, таму што там першы эпізод увогуле ён бесплатны. Слухай, першая гульня... Да, там далей яны каштуюць там умоўна па $3 у гэтым. Короче, не хочу. Просто не хочу у выніку там $15 гэтых выкидывать на гэтую гульню, таму што вельмі што можна взять з торрента. Нема пока. Хотя, магчыма, яна на Макасе ёсць, я не ведаю. Не ведаю. Короче, да і ўвогуле мне зараз такі стан, я хочу пагуляць у гульні, я саджусь гуляць за гэтыя гульні, мяне пачынае прыбіваць, і у мяне падае настрой, і я не разумею просто як гэта сумясціць, таму што я вось там я ўчора спрабаваў глядзець на новы перагляджваць Тед Ласса ад стваральнікаў клінікі, і мяне хапіла на 4 серыі, я пасля гэтага выключу. Як ад стваральніка? Там адзін з сцэнарыстаў толькі. Там адзін з сцэнарыстаў. Нет, галоўны стваральнік гэта Лоуренс, Билл Лоуренс, які стварыў клініку. Это адзін з самых галоўных сцэнарыстаў клінікі, гэта адзін з галоўных сцэнарыстаў прадюсераў Тед Ласса. І Зак Снайдер. Які выконваў ролю у JD. Вось ён таксама адзін з галоўных прадюсераў. І я ўсё яшчэ, мы таксама там тыпу 20 выпускаў таму абмяркоўвалі з табой пра тое, што здымаюць паўнавартасны фільм па клініцы і усім арыгінальным саставам. І цікава было б, канешне, яго паглядзець, але ніякіх навін пра распрацоўку, ніякіх навін пра здымкі, былі толькі навіны пра тое, што здымкі пачаліся, і ўсё. І яны ж здымаюць на той же лакацыі, у той же самай клініцы. PlayStation 5. PlayStation 5. Вось, адзіная гульня, якую я цалкам прайшоў, гэта быў Detroit Become Human. Я такі, норм. Я нормально ставлюся да таго, што робіць гэтая студыя, не памятаю, на жаль, як она называецца. Вось, але ж яны зрабілі Фаренгейт, Heavy Rain і так далей. Фаренгейт гэта ўвогуле першая моя вось такая гульня ў жанры фільма. І вядома, што на там скатваецца вар'яцтва і так далей. Я таксама прайшоў Detroit Become Human. Паколькі гульне шмат год, распавядай, якая ў цябе была канцоўка. Я на ўсе прайшоў. Я на ўсе прайшоў. Ты на ўсе прайшоў выніку, окей. Першая канцоўка ў мяне была, калі гэты чэлік, дэтэктыў, застрэліў андроіда? Так. Окей. Вось, калі яны быццам бы перамяглі, я ўжо не памятаю ўсіх імён, бо гэта было месяца 2 таму ці колькі. Так, бо я ўжо атрымліваю плацёж. За плойку. Вось. А набываў я яе зарадзі толькі Хелдайверу. Ось, я нагуляў Хелдайвер. Як там сабе Хелдайвер адчувае? Слухай, Хелдайвер вельмі кепска сябе адчувае, бо ў яго онлайн за вельмі доўгі час, за ніколі, блядь, спусціўся до 10 000 гульцоў. Каб ты разумеў, звычайна гэты онлайн трымаўся 400 000. Ось такое. Менш за 10 000 гульцоў. І некаторыя людзі кажуць, што, гэта Sony вінаваты. У тым, што яны забілі Хелдайвер, вось гэтым рашэннем аб тым, што трэба падключаць падпіску. Гэта сапраўды рэальна дэбільнейшае проста. Насамрэч паўплывала не толькі гэта. Большасці паўплывала, як мне падаецца, гэта адсутнасць новага контенту. Бо за умоўна 40 гадзін, якія я нагуляў, я паглядзеў усё, што там было. Вось зараз будзе новы дадатак да Хелдайверу, якім яны дададуць яшчэ адзін узровень складанасці 10, бо на дадзены момант іх толькі 9. Тыпу, стане больш ворагаў, ты такі, добра, у ціры стане больш мішэняў. Ось і ўсё. Бо, напрыклад, калі ты ідзеш на тых жа аўтаматонах на 9 узровень складанасці, табе там такі Ісус дапаможа. Ось, ты там ніяк не выжывеш. Ці ў цябе павінны быць вельмі добры скіл, ці, я больш не ведаю. А донатаў-то няма ніякіх, да? Донатаў не. Там ёсць... Касметыка, хутчэй за ўсё. Не толькі касметыка, там можна набыць броню, ўсё, але донатная валюта, яна выбіваецца і так. Ты можаш і так зарабляць у самой гульне. Вось.
Потым я пазбавіўся карацей Helldivers, я не ведаю, калі камусьці падабаецца шутары, я ўжо казаў, залетайце туды толькі з сябрамі. Вось, бо калі вы адзін, вам гэта задзяўбе праз 10 хвілін, гадзін. Вось, бо гэта я не ведаю, які ў яе на дадзены момант стан, ну, у плане конечно, ты плойку прадаў. Так, невядома. У плане адсутнасці багаў. Але калі я гуляў, ну, то матка боска, то і дысканекты ўвесь час, яшчэ нешта і так далее, і так далее. Вось, я прадаў плойку, мне стало сумна, я вырашыў яшчэ ў нешта пагуляць. У гэтым месяцы 2 числа выйшаў лутер-шутер The First Descendant. Да, і он вельмі шмат струкоў назбіраў у інтэрнэце, але я дакладна не памятаю, пра што. Я памятаю, што там прям тыпу артыкулы пісалі пра яго і ўсё такое. Ну, гэта пустышка. Па-першае, калі вам падабаецца лутер-шутер, ідзіце ў Warframe. Вось. Ну, ці ў Destiny. Destiny, да. Мне здаецца, вось увогуле Destiny гэта зараз вельмі выдатны прыклад лутер-шутера, калі просто упэўнены дзядзька. Warframe, па-першае, ён бясплатны. Я нагуляў так Destiny таксама. Так? Ты упэўнены, што Destiny бясплатны? Табе зараз па падпісцы геймпаса недаступны толькі 2 последніх DLC. Ну добра, а калі ў каго няма падпіскі? Ну да, трэба набываць. Ну, базовая версія это бесплатна. Хочаш набудь гэта. Базовая версія бесплатна. Так у Warframe ўсё бесплатна. Увесь контент, які ты атрымліваеш у Warframe, ён бесплатны, дзядзька. Ну да. Гэта гульня, якой ўжо больш, мне падаецца, за 10 год. У яе, ну, ты стокі контенту зараз не можаш. Можа, у Destiny вкаціимся, не хочаш каціцца ў Destiny? Не, мне ввогуле не зайшло. Не зайшло? Ты просто ў паці не гуляў? Я просто Warframe такі гуляў. Ну можа. Я не гуляў у Warframe. Ну, вось The First Descendant, я калі гляжу такі, ну гэта было ў Destiny. Ой, гэта было ў Warframe. Ну гэта ёсць у Destiny. Ну гэта ў Warframe. І вось ты просто збіраеш, і ты бачыш, што, ну, я здзіўлёны, як кам'юніці наша вялікая, ведаеш, вось гэтыя людзі, якія толькі робяць, што гуляюць кожны дзень у гульні і абураюцца на то, што нейкую дзяўчыну вельмі сексуалізировали. Вось, бо ты глядзіш там такі, ну, тут срака. Ну, вось, літаральна, вось, срака, вось. Вось, каб вы разумелі, вось так выглядае, не ведаю, недзе, вось тут. Вось там. Так, вось тут будзе персонаж бані. Ну, гэта ты такі, ну, я не ведаю, я прыйшоў гуляць і драчыць. У мяне падобнае адчуванне было стваральнікі Міхуё? Так, Міхаё. Яны зрабілі гульню зараз, якая тычыцца Zenless Zone Zero. Я яе крыху пагуляў. Я яе спампаваў сабе на iPhone у выніку. І, ну, просто я больш не на чым банальна было. І я вельмі моцна расчараваўся. Глядзі, у тым, што на дадзены момант Zenless Zone Zero гэта лепшая гульня Міхаё. Лепшая. А і гэта як она? Genshin Impact? Genshin Impact? Ну, яна ёсць, але Zenless Zone Zero, яна больш гульня, чым Genshin Impact. Да, магчыма. Слухай, вось, па-першае, я табе больш скажу, іх жа ёсць яшчэ адна гульня. Магчыма, ты бачыў Astral Chain, ведаеш пра існаванне. Zenless Zone Zero — гэта Astral Chain на мінімалках, то бок у цябе там ты кіруеш не 2 гульцамі, а адным. 3. Што 3? У тебя 3 персонажа. Ну это нет, это адначасова. Ты пра што? Про Zenless Zone Zero. Ты у Zenless Zone Zero ты не можаш кіраваць некалькімі персонажамі адначасова, але вельмі падобны сеттынг, вельмі падобны. Вось уся гэтая кіберпанкавая Японія, але пры гэтым ведаеш, у рэтра-футурызме. То бок, як уяўлялі сабе футурызм прыблізна ў 80-х у аніме. То бок, яно на гэтым пабудавана. Але курва, матка боска, якая ж яна сумная. Ну, у плане сюжэту, у плане... Ну, ты, тыпу... А чаго ты чакаў? Дзядзька, гэта гульня робіцца выключна заради казино. Да. І мяне гэта дабіла, таму што без не гуляючы вось у гэтыя круткі ўсе, тыпу гэта гульня цалкам непаўнавартасная, таму што ты не можаш далі гуляць у геймплей непасрэдна. І мяне вельмі дабіла, таму што мне чамусьці здавалася, што Genshin Impact мне здавалася, што у яе можна гуляць і не данаціць. Можна. Але я не ведаю, ну тыпу я проста не гуляў. Але ты будзеш, ну тыпу вельмі
доўга прагрэсіраваць. Да, яна просто вельмі не хуткая. Як і ў любой гульні міхуё. Ну, магчыма. Короче, спачатку нават усё максімальна заточана на донат. Вось. І любая мабільная гульня. І што я вам скажу, спадарства пісацца на кожанай канапе, калі на вуліцы плюс, не ведаю, 300, гэта вельмі такая сабе рэч. Тут так цудоўненька. Да? А ў мяне, прабачце за падрабязнасці. Я не разумею, яна ўжо мокрая. Да, у мяне таксама такое адчуванне. Вось. Короче, з усім гэтым я буду вельмі моцна чакаць другую Kingdom Come Deliverance. На жаль, першую я ўсё яшчэ не прайшоў, я там нагуляў пэўны час. Вось, але ведаеш, як у мяне гэта працуе з Kingdom Come Deliverance. Я саджуся за яе, нагуліваю за пар 10 гадзін, то бок у мяне цалкам там вырваныя адны выходныя. Я, напрыклад, саджуся ў суботу раніцай, я сканчаю ў суботу ноччу. Вось. І пасля гэтага я не запускаю месяц. Потым я зноў так сажуся, і вось я вось такімі кавалкамі праходжу. Але ведаеш што? Я цалкам забіў струк на сюжэт гэтай гульні. Вось просто цалкам. Мне насраць, што ў ім адбываецца. Я б не сказаў, што ён такі дрэнны. Не ў тым плане. Мяне прышпільвае, я вось нейкія сайт-квесты выконваю. Вось я просто з галоўнага сюжэта я пайшоў па мельнікам, я прапампаваў сабе скіл узлома, я пачаў вучыцца чытаць, але просто гэтая гульня не ў той час просто потрапіла ко мне ў руки. Мне здаецца, што калі будзе больш-менш зразумела, калі будзе выпускацца другая Kingdom Come Deliverance, а ведаючы Black Hole Studio, Black Hole? Просто фішка ў тым, што яны ж заўжды адкладаюць свае гульні. Яны вось першы Kingdom Come Deliverance, мне здаецца, 4 разы адкладалі ці колькі. Ну вось гэта як са сталкерам прыблізна. Мне здаецца, калі яны ў трэці раз перанесуць гэтую гульню, я сяду да прайду першы Kingdom Come Deliverance, каб потым просто набыць другі Kingdom Come. Нешта мне падаецца, што яны і не будуць пераносіць. Слухай, магчыма і не, таму што першая зайшла вельмі добра і ў выніку дазволіла ім сабраць грошай. Так. У іх вельмі моцная падтрымка зараз ідзе. Да. Ну і просто як бы фан-база гэтай гульні такая вельмі моцная, прычым я нават да сіх бачу, што нейкія там ютуберы выкладаюць відэа па Kingdom Come, не толькі там, напрыклад, па білдынгу ці нешта такое, а прям тыпу па сусвету. Я наткнуўся на чувака, які распавядаў пра замкі. Да, вось гэтыя багемскія яшчэ замкі і пра тое, што і пра палацы таксама. Подписывайтесь на багему. Подписывайтесь на багему, да. Падтрымлівайце беларускіх стрымераў. Вось. Я думаў, у меня на дадзены момант вельмі добры інтэрнэт дома, прям вельмі добры. Мне здаецца, ніколі ў жыцці такога інтэрнэта нават у Менску не было, які ў мяне зараз інтэрнэт. І он мне дазваляе ці што пастрыміць нешта, але што пастрыміць, каб мне не абванітавацца акрамя Pokemon Unite, я не ведаю. Вось. Таму вось неяк так. Ну дык вось. Вяртаемся. The First Descendant. Карацей, гэта звычайны лутер-шутер. Яна бесплатная? Яна бесплатная. Так, у якой вельмі шмат донату. Таму гуляйце ў Pokemon Unite. Урывайцеся ў Warframe, гэта лепей. Я нагуляў яе недзе 15 гадзін, я такі, с мяне хопіць. Дзякуй, больш не хочу. Я такі, во што пагуляць? Я заходжу ў краму Microsoft і бачу там Monster Hunter World на зніжке. І я такі, бяру. А мне грошай не было на той момант, калі яна была на зніжцы. Так. На там 20 евро 22 евро каштавала. З гэтым, з DLC, да. І вось на дадзены момант... Вельмі моцна хачу яе паспрабаваць. Я ввогуле вельмі моцна хачу паспрабаваць Monster Hunter, прабач, што перабіваю. Я гуляў Monster Hunter на PSP яшчэ. І гэта адзіны Monster Hunter, які я спрабаваў. Потым я набавіў сабе Nintendo Switch, і, мабыць, ты ведаеш, ёсць гульня Dauntless. Пагуляю Райс, ён таксама бесплатны. Да, я ведаю, што она бесплатная, але я хачу World спрабаваць як апошнюю версію, таму што пра яе просто такія водгукі неверагодныя. Распавядай просто ўсе свае ўраджанні. Гэта гульня, якую за 20 гадзін я не навучыўся гуляць. Да, ёсць з ёй такое, да. Гэта тое ж самае. Каб ты разумеў, там... Як Dark Souls прыблізна. Там ёсць, калі я не памыляюсь, 14 відаў зброі. І у кожнай зброі розны мувсет. І я такі, паспрабую гэта, вось, вельмі добрае кап'ё, паспрабаваў.
Я выйшаў, я такі, ну я смакчу. Зразумела, возьму іншу, бо ну вельмі складаны моўсет. Я ўзяў іншую зброю, пачаў з ёй бегаць, і на другой зброі я ўжо гуляю недзе 18 гадзін умоўна, і я да сіх не ведаю. Рукі отваливаюцца ад гэтых мікрафонаў. І я да сіх не ведаю увесь моўсет гэтай зброі. Кожная вылазка гэта нешта такое цікавае, куды ты ідзеш і ты не ведаеш, што цябе чакае. Ты такі, так, можа тут мне трэба выкарыстаць гэтую пастку, а потом ты такі, ну трэба, добра, я яе паставлю, ты яе ставіш, а на цябе налетае два монстры, і ты такі, А там же ёсць нейкі умоўны онлайн, да? Так, але ён зроблены вельмі кепска. Кепска? Так. Цікава. Напрыклад, калі я хачу з табой умоўна пайсці на одну місію, мне трэба адразу зайсці. Я не ведаю, можа гэта пафіксілі. Мне трэба адразу зайсці, паглядзець відэаролік, які ідзе спачатку. Потом я чакаю цябе, ты падлучаешся да мяне, заходзіш на гэтую ж місію, глядзіш ролик і гэтак далей. Вось, бо, напрыклад, у Monster Hunter, які быў да Ворда, мне падаецца, гэтай праблемы няма. І на дадзены момант я па кроку гэтую гульню праходжу, бо ну, вельмі шмат часу не пасядзіш, вось, бо я не ведаю, у мяне таксама, ведаеш, з эмацыйным станам неяк не ўсё добра. Вось. Галоўнае, каб гэта не быў першы псіхалагічны. Зараз там прыйдзе псіхолог. Вось. І я пакрыху просто гуляю гэты Monster Hunter, бо больше нічого... ну, не, добра, я яшчэ Кіберпанк на ново спампаваў. На ново праходзіш ці так, просто гуляеш? Так. Не, на ново праходжу. Блин, я вось... Бо ён же пасля Phantom Liberty, ён же змяніўся цалкам. Ну да, я ведаю. Вось, я такі, ну, трэба будзе. Ну, гэта, ведаеш, як з Ведьмаром і вось усімі гульнямі такого кшталту, вось там, типу... Гэта гульня CD Projekt. Skyrim і ўсё такое. Тое, што у вас можна гуляць без конца. Але, вось, я яшчэ раз скажу свой поінт. Я з вялікім задавальненнем лепш пагуляю у Oblivion, чым у Skyrim. Вось Skyrim мяне, вось я задавальненнем яго прайшоў один раз. Потым я просто ў ім бегаў, мне здаецца, я набегаў там, пачаў новую гульню, я ў ім там набегаў умоўна яшчэ 50 гадзін, але не праходзіў галоўны квест. У выніку я магу сказаць, што просто магчыма праз тое, што я гуляў у падлеткам у Oblivion, і ён вось так врэзаўся ў мяне. Але у мяне вось нават і зараз ён ёсць у геймпасе, я з задавальненнем яго спампаваў і час ад часу магу пабегаць. Але, ну... Бля, я не ведаю. Я стаў нанова плаціць за падпіску геймпаса, але я нахер не разумею, чаму я за яе стаў плаціць. Таму што, ну, вось умоўна яна ў мяне ёсць, я умоўна врубаю, мне здаецца, кожны дзень врубаю Xbox паглядзець во што пагуляць, і ў выніку я не магу... Вось, ну, гэта такі свой псіхічны стан у тым плане, што вось зноў пачалася гулявая імпатэнцыя. Мне здавалася, што яна вылікавалась хоць крышачку, і вось нанова на мяне ўсё абрушылася, і неяк вось... Я апошні раз плаціў за геймпас месяц таму выключна дзеля таго, каб пагандляваць у Diablo. Окей. Вось, я нагандляваў сабе 5 мільярдаў, я такі, ну, мне хопіць. 5 мільярдаў? Так. Окей. Здаецца, там вельмі моцная інфляцыя зараз, да? Інфляцыя Diablo Coin. Да. Ну, вось. Я такі, ну, цудоўна, мне хопіць, і ўсё, больш я за падпіску геймпаса не плаціў. Я набыў на гэтыя грошы Monster Hunter. Я вось зараз у мяне больш за ўсё моя такая аддушана, гэта музыка і стварэнне музыкі. Таму што, ну, я табе час ад часу зараз свае нейкія дэмкі закідываю. Мне вельмі падабаецца, што я раблю. Я учора сабе праплаціў 1RPM, то бок гэта хутка ўсё з'явіцца на ўсіх стрымінгах, на ўсіх Spotify, нават на Яндекс.Музыку залью. Я не кажу, ідзіце там слухаць ці нешта такое, я разумею, што вельмі вузкая праслойка людзей, якім падабаецца вось падобнае. Але ідзіце слухайце. Ну так, можам напрыканцы выпуска вставіць трек які-небудзь, калі хочаш. Бля, вось давай, які мне не спадабаўся больш за ўсё. Наадварот, давай лепей, які спадабаўся. Не, які ты першы закінуў на Spotify. Не, так, гэта ён. Не, у плане, не, я табе скідаваў учора тое, што... Ну ладно, это да. Я зразумею. Вось неяк так, я вось сиджу над сваёй OPZ-кай, я напампаваў дохера плагінаў для Ableton, я чамусьці зноў павернуўся ў Ableton з Logic Pro,
не ведаю, цікава каму гэта ці не. Правильно казаць Oblivion. Вось, і я хер ведаю. Ну, просто вось, я умоўна разумею, што, канечне, шлях Сені Абсента мяне не чакае. Я разумею, што гэта ўсё, я не збіраюся займацца ні маркетингам. Я не ведаю, зрабі нейкае відэо на фоне коцікаў, можа залеціць. Ну, можа, з такой музыкай наўрад ці. Просто, каб вы разумелі, гэта нешта накшталт паміж рэйв-техна, хард-техна. Вось тут. Squirt. I'm a wild child and I like to get fine. If you wanna test the limits of the party life, if you wanna join the fun, you gotta go all. You gotta make it wild, you gotta make it squirt. I'm a wild child and I like deep vibes. If you wanna test the limits of my party life, if you wanna join the fun, you gotta go all. You gotta make it wild if you wanna make it squirt. Окей, ты сам абяры момент, які ты хочаш, які табе спадабаецца, паставь. Добра. Я не ведаю просто, я гэта больш раблю для сябе, таму што для мяне гэта некая музычная тэрапія. І прычым я... Вось ты ж ведаеш наконт існавання Суна AI, генерацыі музыкі і гэтак далей. Гэта ўся такая херабора насамрэч, таму што у цябе ў выніку не атрымаецца згенераваць тое, што вось будзе слухаць сабраўдны чалавек. Ну, яно просто не дайшло. Яно робіць самую типічнейшую музыку. Вось, напрыклад, я хочу паслухаць там, не ведаю, там драм-н-бас з дзіцячым хорам. Вось захацелася мне. І ён з гэтага робіць просто нейкі поп-EDM трек, дзе спявае нейкая дзяўчынка, прычым рабатызаваным голасам. Бля, я уяўляю, як чувак под драм-н-бас танчыць і дзяцей просто раскідае нагамі. Я для сябе знайшоў вельмі прышпільную рэч, гэта Kids AI. Што робіць Kids AI? Ты спяваеш сваім голасам усё, што заўгодна. Тебе нейкая зацыкленасць на дзецях. Прычым тут дзеці? Не, а Kids, не? Kids, а не Kids. Т пішацца. Вось, і ты спяваеш усё, што заўгодна сваім голасам, і ў іх ёсць вельмі шмат розных вакалістаў. Ты заганяеш гэта ў нейрасетку, і ён тое, што ты спяваў, перапрацоўвае ў тое, што спявае іншы вакаліст. То бок ты можаш стварыць любую вакальную партыю, у іх ёсць бясплатная версія, і ў гэтай бясплатнай версіі можна зарабіць 30 секунд. Але я просто, у мяне ёсць паколькі 4 розных Google пошты, то бок у мяне ёсць там 2 хвіліны чыстага вакала. Я магу іх парэзаць на сэмплы, я магу іх расставіць і з гэтага зрабіць нейкі мікс. То бок я займаюся... Я пішу на OPZ-кі нейкую музыку, і пад яе ствараю нейкія вакалы. Вось мне вельмі спадабалася. Я не самы моцны вакаліст у гэтым жыцці. Да сіх я зразумеў, што я ўсё яшчэ магу неяк крычаць. Над строем-энемі ёсць аўтарскія правы? Да. Бля. Мае. Можаш я могу ставіць. Вось тут яго вакал. Red Celebration поставиш? Так. Окей. Вось, і просто гэта прышпільна тое, што мы вельмі хутка, ну вось, напрыклад, ужо не трэба вакалісты. То бок, калі ў цябе ёсць базіс нейкі вакала, а прычым, і вось як я спяваю. Я спяваю, я закидываю гэта ўсё ў аўтатюн, тюню па нотам, які мне трэба, і пасля гэтага закидываю Kids AI, і он мне выплёвывае жаночы вакал, які мне трэба. Вось. І прычым там можна пазначыць, напрыклад, вось там у мяне у трекі Wild Child ёсць момант, дзе спявае дзяўчына, але яна пры гэтым крычыць. Просто там няма ніякай ноты. Яна просто крычыць. Вось і ўсё. І я таксама запісаў гэты вакал, прычым я яго запісаў типу вось літаральна такім голасам. Вось. І гэта ўсё даволі прышпільна апрацавалася. Хутчэй за ўсё вы чулі гэтую песню да гэтага? Да, ты яе хочаш паставіць? Так, яна мне спадабалася. Да, но даволі раз'ёбна атрымалася, прычым ведаеш, што я гэтую трек зрабіў, мабыць, за 3 дні. Я зразумеў, што я вось ніхера не адэпт у тым, каб свадзіць музыку, я сваджу яе так, як у мяне атрымліваецца, і больш я не хачу над гэтым парацца. Прычым прышпільна тое, што ў гэтым треке
5 дорожек усяго. Типу там есть вокал, там есть ударка, там есть бас і есть один сэмплер і есть один FX. Все, больше нічога няма. То бок гэта не гісторыя про то, як мы вось якраз таки для Destroy My Enemy стваралі музыку, у якой было 60 інструментальных дорожак розных, дзе мы запарываліся над гэтым, каб гэта ўсё гучала нормально на кожным абсталяванні. Калі гэта нормально раз'ёбывае цябе ў AirPodsах, заебись. Вось гэта зараз моя логіка, і тады ты можаш рабіць нашмат болей гэтай музыкі. То бок там умоўна за месяц я зарабіў 4 трека. Гэта вось ты вось памятаеш, до нас прыходзіў Сеня Абсент і казаў, што зарабіць 12 трекаў за год гэта вельмі шмат. Што там звычайна у цябе на год выходзіць 3-4. Калі ты карыстаешся вось такой логікай, як я просто, честно кажучы, я раблю дэмкі. Вось реально. Ты чуў іх гук, гэта не самы чысты гук, але мне он падабаецца, он вельмі лоу-файны. Вось, я яшчэ выкарыстоўваю розныя там касетныя вось гэтыя штукі, якія апрацоўваюць, яно гучыць як касеты ці як вініл з трэскам, за усім гэтым мне вельмі падабаецца. Пры гэтым гэта, час ад часу сапраўды цяжкая музыка. Вініл з трэскам гэта брудны вініл. Вельмі лёгкая. Я не павінны так гучаць. Што яшчэ раз? Вініл з трэскам гэта брудны вініл. Да, я разумею, але гэта лоу-фай, таму што раней не было б выкшталтоўна вось гэтага, як у цябе дома стаіць вініл, за якім ты ухаживаеш, ты чысціш кружэлкі, ты чысціш іглы, звуказдымацеля і ўсё астатняе. Тыпу раней, калі у цябе там умоўна быў савецкі вініл, вось гэтыя мелодыя, якія там, магчыма, нехта памятае. Які адразу ў чумадане? Да, і у якім адразу была ўбудавана маленечкая калёнка, вось гэтая пішчалка. Вось такое мне падабаецца. Во што мы ператварылі беларускую мову? Чумадан і калёнка. Калёнка. Ну да, чаму не. Кароч, вось і над гэтым я магу сядзець і не пакутаваць на дадзены момант. Я вось з задавальненнем гэта раблю. Я разумею, гэта я раблю як музычную тэрапію болей. Я хутчэй за ўсё запампую гэта на Spotify, таму што я ўжо праплаціў RPM, таму што там, сёння як мінімум я яго запампую, 10 праз месяц ён з'явіцца ўжо на ўсіх пляцоўках. І, магчыма, я не ведаю, мабыць, камусьці я таму на Патрыёне абяцаў гэта запампаваць, але на Патрыёне я не разумею... суполку гэта абяцаў. Да, але я не разумею, як запампаваць гэта не па аднаму трэку. Я думаю, можа гэта звесці просто ў адзін вялікі трэк, там на 15 хвілін атрымліваецца, 4 трека ці 5 трэкаў. Вось, і... Радыё пальцу. Да. І просто я не ведаю, просто зрабіць, запосціць аўдыо ці запосціць відэа. Просто перашлі ў элітарную суполку мои паведамленні, да і ўсё. Яны просто не скончаныя яшчэ до конца. Мне хочется там один трек дапіліць апошні. Бля, я не памятаю, ты мне сёння скінуў 4 трекі, да. І другі і чацвёрты гучаць так, як опенінг да трэку. Трек яшчэ будзе. Гэта типічная рейв-музыка, яна такая вельмі зацыкленая і гэтак далее. Але не ведаю, мне она падабаецца ў такім выглядзе. Я не разумею, чаму ты не всасаў. Але ты пры гэтым і не слухаеш вось такую тэхна-музыку, вось такога кшталту. Ты слухаеш шмат рознай электроннай музыкі, але пры гэтым ты слухаеш электронную музыку вельмі вакальную, накірованую на вакал. Так. То бок у цябе там вакал гэта заўжды самы галоўны інструмент. У мяне логіка зусім іншая. У мяне вакал гэта такі же інструмент, як і драмкі, напрыклад, ці сэмплер умоўныя, якія выкарыстоўваю. То бок гэта больш пра вайб, пра раз'ебацца, пра патанцаваць і гэтак далей, і гэтак далей. Слухай, мне шмат музыкі без вакалу. Мне падабаецца тое, што яна даволі агрэсіўная. Гэта, вядома, гэта не дэскор, нічога такога, але, яна просто... Гэта нават не крыц. Да, гэта... Да, я, дарэчы, спрабаваў генераваць нешта такое, вот такога кшталту, як хардкор, тэхна-хардкор і гэтак далей. Нешта кшталту крыцы, там «Моя невеста». Яны ввогуле нейрасеткі зараз не разумеюць увогуле, чым там, напрыклад, рэйв-тэхна адрозніваецца ад дарксайда, ад хардкора і ад драм-н-баса. Гэта ўсё роўна у яго адно і тое ж. У мяне парфум ёсць дарксайд. Вось, кароче, я не ведаю, наколькі гікаўская гэта штука, але, улічваючы тое, што як мінімум выкарыстоўваю адну нейрасетку для таго, каб ствараць вакалы, гэта ўсё прышпільна. Тое ж самае можна сказаць пра наш падкаст. Я вельмі шмат прасядзеў над Suno AI, у тым плане, што я спрабаваў згенераваць нешта зразумелае. Можна згенераваць нешта зразумелае без вакалаў, для таго, каб просто вытышыць адтуль якіясьці сэмплы. Таму што час ад часу ён генеруе прышпільныя гукі,
але пры гэтым гукавыя мелодыі, драмкі, якія ён піша, размернасці, якія ён піша і гэтак далей. Тыпу, ну, яго нармальна выкарыстоўваць якісь вельмі моцныя дысанансы, калі вось адна гукавая мелодыя не падыходзіць цалкам да іншай. Яны ў розных тональнасцях, яны вельмі моцна дысанансяць, і ты ў якісьці момант у цябе проста і ведаеш, што ён ствараюць нейкія паттерны проста. То бок у яго ёсць кавалак, там, напрыклад, куплет, прыпев, брыдж, потым зноў куплет, прыпев, брыдж, канчатак. І у тебя атрымліваецца, што у тебя просто зацыклены трек, які ніяк не развіваецца. У ім няма вось гэтага самага катарсіса, ці, ну, я не ведаю, які націск, правильно слово, катарсіс ці катарсіс. Ну, короче, ты зразумеў. Так. Да, і вось цікава тое, што я разумею, што 99,9 мы пазбавімся таго, што мы просто пазбавім музыку ад аўтара. Хутчэй за ўсё, аўтарства музыкі перацячэ ў людзей, якія змогуць нармальна растлумачыць нейрасеткі. АІ? Да, не, растлумачыць нейрасеткі, што яны хочуць, у якім жанры, з якім тэкстам і гэтак далей, і гэтак далей. Зразумела, што людзі, якія... Спачатку чалавек бівае запрос у чат GPT, мне трэба запрос у іншую нейрасетку. Это на дадзены момант так не працуе, я ўжо спрабаваў, не. Суна, па-першае, промпт у Суна абмежаваны 180 сімбалямі. І за 180 сімбалаў ты не можаш напісаць нічога, акрамя, я не ведаю, там тыпу, там умоўна граем рэп, man vocals, fast flow, там 140 BPM. Усё, у тебе уже промпт скончыўся на гэтым. Ты не можаш растлумачыць, якія сінты ты хочаш выкарыстоўваць. Ты не можаш растлумачыць, які стыль. Там, па-першае, ёсць абмежаванне, ты не можаш указваць, напрыклад, гурты. То бок ты можаш, напрыклад, указаць new metal, але пры гэтым не можаш указаць Linkin Park. Таму што на які струк табе рабіць new metal, калі ты не хочаш рабіць там у якімсьці стылі, ці неяк гэтыя стылі аб'ядноўваць. Ну вось, таму што забарона аўтарская. Да. І ён стварае трэкі, якія гучаць, ну, у прынцыпе, неплохо. Тыпу, калі б яно просто грала на радыё, гэта вось ідэальная фоновая музыка. Калі ты на яе не звяртаеш увагу. А калі ты едзеш у машыне, напрыклад, і вось у цябе грае нешта па радыё. Вось гэта яно. Я на 100% упэўнены, што увесь лоу-фай, які зараз ёсць у Spotify, новый, які зараз вось у гэтых плейлістах на Ютубе, ён згенераваны штучным інтэлектам, таму што ён вельмі добра генеруе лоу-фай. Вельмі добра. Вось, і ты там не заўважаеш гэтых паттернаў, і, напрыклад, калі ты там, я не ведаю, там умоўна у ключа мажора прапісаў усе свае трэкі, ты просто закидываешь іх у трактор і сводзіш іх у один трек, і у тебя атрымліваецца там лоу-файны трек на 60 хвілін. Каб гэта зрабіць, табе трэба, ну я не ведаю колькі, ну, мабыць, хвілін 15. То бок згенераваць і звесці і запампаваць. То бок гэта нейкі такі бізнес, дзе людзі просто прасоўваюць праз плейлісты, калі ў цябе ёсць сувязі, цябе засоўваць там, напрыклад, у які-небудзь умоўну Lo-Fi Girl, ты атрымліваеш мільённыя стрымінгі і атрымліваеш з гэтага грошы. Дарэчы, ты бачыў, што ў Lo-Fi Girl была калабарацыя з Endless Zone Zero? А, сур'ёзна? Так, окей. Таму вось неяк так. Таму уся вось гэта гікаўская штука ў плане пагуляць у гульні, паглядзець фільмы, пачытаць коміксы і гэтак далей, яно ў мяне ператварылася зараз у працу з музыкай. Таму што я зразумеў, што я столькі часу жыцця прысвечыў музыке. Вось мой першы гурт быў, калі я быў у 9 класе. Потым я стаў спрабаваць спяваць, потым у маім жыцці дзесьці в 11 класе я патрапіў на першы рэйф у сваім жыцці, мяне зацікавіла. На той момант вельмі моцна, гэта 2009, 10 год, 9-10, драм-н-бас. Ты памятаеш, якая хваля моцная драм-н-басу была на той момант? Я ось папаў на свой першы драм-н-бас рэйф, мяне гэта зацікавіла, і ўсё, потым пачалося тэхна, дарксайд, і вось усё гэтае вось. Я неяк зараз з задавальненнем гэта ўсё ўспрымаю, таму што, па-першае, не інструментальная музыка, таму што дагэтуль я ствараў метал, і прыходзілася навучацца граць на гітары, і навучацца пець, навучацца крычаць, пісаць тэксты і гэтак далей, і гэтак далей. Тут ты ствараеш проста нейкі агульны вайб, прычым не для кагосьці, а хутчэй для сябе.
То бок вось моя музыка, вось уся моя старая музычная кар'ера, она просто ператварылася ў тое, што я з задавальненнем просто роюсь у аблітоне ці лоджыкі, у меня есть там OP1, OP-Z, і я з задавальненнем просто сиджу, пишу электронную музыку. Мне прышпільна сесці і зрабіць там сет на 50 хвілін, дзе я просто нешта міксую. І ўсё. Ці вось сесці і напісаць там паўнавартасны трек на, не ведаю, вось там Wild Child, ён колькі мінут, хвіліна 45 ён доўжыцца. Але пры гэтым за хвіліну 45 я цалкам раскрыў усё тое, што я хацеў. Але на першай гікаўскі мы пампуем відэо з Ютуба. Ну так. Зараз так. Слухай, у мяне з музыкай звязвае толькі... Не, добра, я ж гуляў і на гітары, граў. І на гітары, і на бас-гітары, і дыскатэкі вёў. Да, я так сама. Цудоўны час быў. Асабіста ведаеш гэтыя дыскатэкі, на якіх грае Кіш, Аскінг Александрыя, гэтыя парамаунты, вось гэтае ўсё Я адным. У 2016 ці 17 годзе, я памятаю, быў такі клуб Хайт у Беларусі, дзе там ён ператварыўся ў вельмі жорсткія падпольныя рэйвы у выніку. І там вельмі шмат і рэальна піздатых артыстаў выступала, але там на адным з самых, магчыма, на самым пачатку Хайда мяне калісьці мае знаёмыя, якія робяць рэйвы, прапанавалі пайсці выступіць у Хайдзе, і гэта быў такі першы рэйв у маім жыцці, вось такі сапраўдны, дзе я быў як музыка. А прышпіл был у тым, што ў гэтай жа дзень было такое басота. Магчыма, ты ведаеш. Вось гэта просто танцевальная музыка, вось гэта реальна дыскатэка. І туды хадзілі у асноўным, ну такая, ну моладзь. Басота, я думал, ты про рэпера. Не-не-не-не, гэта вечарына была такая. Ага. І туды хадзілі, прабачце, калі нехта хадзіў на басоту, але я яе ўспрымаў праз тое, якая музыка і аўдыторыя туды прыходзіла. Калі вы былі на ёй, вы бачылі, колькі там вось у гэтых умоўных школьнікаў. І фішка басоты была ў тым, што у яе была першая частка да 11 вечара, калі там былі людзі, якім няма 18, і была частка пасля 11, калі ўсіх не цікава, як там песня не, трекі там просто там быў самы звычайны танцевальны EDM, вось гэты я думал, амаль, там, типу... вось я табе сур'ёзна кажу, што я прыходзіў і там вось я прыходзіў на басоту, дзе было Eurodance паці. І вось там вось літаральна быў вось гэты самы Eurodance, The World is Mine, What is Love, Baby, No Hurt Me, вось усё гэта. Я думал, там ведаеш, типу, да, там сапраўднае, там 11, типу, от улыбкі. Ну вось. А пасля там уже першы клас. Да, і неяк так атрымалася, што у нас старт быў я выступаў самым першым у Хайдзе, і старт быў у 10 вечара. А на рэйф ісці ў 10 вечара няма ніякага сэнсу. Табе трэба ісці 10 ў 3 ночы. Там яшчэ ніхто не аб'ёбаны. Ну так. Бля, чувак, рэйвы гэта не пра наркотыкі. О, так. Не, так. гэта сапраўды вельмі культура. І, кароч, прышпіл у тым, што усе людзі, вось гэтыя малалеткі з басоты, яны пачалі сыходзіць у 10, а у нас быў бясплатны ўваход. І яны пачалі прыходзіць у Хайт. А ў мяне, ну каб ты разумеў, ну там грае такі, ну, прям хардкор, вось, яшчэ і з якімсьці, ну, вельмі моцным, я не ведаю, нойзам ці нешта накшталт. Ну, окей, нойзам, гэта вельмі блізка да нойза. Калі вы хацеце зразумець, што такое музыка Harsh Noise, просто вбейце назву Harsh Noise у Spotify. Я думаю, ты про MC. Не-не-не, Harsh Noise. Вось. Калі што, Вадим сюда можа вставіць што-небудзь Harsh Noise. Не могу. Это вельмі фрашпільна. Я монтирую, так что... Да, ну, добра. Я табе, ці што, могу кінуць якую-небудзь пасылку, ці... Окей, ладно. Вось, і гэтыя людзі непаўналетнія, яны зайшлі на рэйф, пачулі гэтую музыку, паглядзелі на людзей, якія там знаходзяцца, а там такія мужыкі па 30 год. Яны просто, ведаеш, іх просто як паветрам здуў. Это вельмі прышпільна было. І на маім сеце, мне здаецца, былі толькі мае сябры, якія просто стаялі, танчылі пад сцэны, там 4 чалавекі. Вось. Я яшчэ некалькі разоў пасля гэтага выступаў у Хайдзе. Адзін раз, дарэчы, я адзін раз выступаў у Хайдзе ў 17-м годзе на лоу-фай паці. Это лоу-фай, ну, типу, там грае лоу-фай музыка. Як выглядае лоу-фай паці? Усе сидять, пьют гарбату и все? Да.
Да, і коротше, там була побудована така пришпільна пляцоўка, там на сцены трансляваліся розныя такія абстрактныя аніміраваныя відарысы. Ага. Ось пасярод замест танцпола там стаял была застелен плед. Фонтанчик. Да, не, там был застелен плед, і там было рознае питьё, ну, безалкагольнае, ежа была і гэтак далее. Гэта был, ведаеш, як пікнік на рэйве. Гэта было вельмі прышпільна. Прычым хайт, гэта памяшканне не вельмі вялікае. Гэта, наколькі я дакладна памятаю, наколькі мне казалі, там калісьці быў спачатку склад, а потым бойня. Ну, тыпу, там, дзе забівалі курыц. Да. Ну. На мяса. І пасля гэтага яго перабудавалі ў клуб, і 60 чалавек там даволі шмат адчуваецца. І вось там было 60 чалавек, і ўсе торт хавалі. Вось там, ну, вось... Бля, гэта так дзіўна. Да. І у цябе грае лоу-фай, людзі камунікуюць, прычым лоу-фай грае, ведаеш, не на такой гучнасці. На рэйве звычайна можна аглохнуць, насамрэч, там вельмі гучна. А там гэта ўсё было даволі нармальна. То бок музыка была даволі гучная, але пры гэтым размаўляць адзін паміж адным можна было нармальна. Вось. І, ну, вельмі прышпільнае адчуванне. Я табе кажу, ты... Дубіна, што са мной на рэйве не ходзіш. Не хочу. Ну, хаця, ладно, окей, я на рэйве, каб вам не схлусіць, не быў год. Мабыць, болей. А, не, меней. Я быў на рэйве ў верасні ў апошні раз. У верасні. Да, у таго года. Вось якраз перад... Аж на месяц меней. За год. Ну да. У мяне была спроба пайсці на рэйв, мне здаецца, 4 месяцы таму. Я прыйшоў, пабыў там 15 хвілін, сышоў, таму што мне... Не ведаю, дядька, мне вельмі цяжка... Не прышпільна. Мне вельмі цяжка знаходзіцца... А? Ты не танцуеш просто. Да не ў тым справа, што я танцую, не танцую. Мне вельмі цяжка знаходзіцца ў соцыуме. Я ж такі, ведаеш... Чувак, рэйвы не пра гэта. Там, па-першае, вельмі фрэндлі атмасфера, вельмі саброўская. Фрэндлі, не фрэндлі, дядька, мне цяжка просто паміж людзей знаходзіцца. Я табе аб гэтым кажу. Я людей, но они в этом точно не виноваты. Солдат будет стрелять детей. Потому что они солдаты. Ну так вось. Ну, я просто нават ад прыпынку да цябе іду, я такі пу-пу-пу, вочы ў падлогу. Ну, вось не. У меня, дарэчы, няма вось гэтай фобіі, як ты апісваеш, таму што ў мяне гэта крыху... Мне таксама не зусім зручна, камфортабельна. У цябе фобія. Што? Ага. Ну. Але праблема ў тым, што мне... Ой, да кому ты брэшаш, курва? Што? Мы хадзілі калі на канцэрт Абсента. Ну, ён адразу палез да дзяўчын размаўляць. Ну, незручна яму ў соцыуме, блядь. Незручна мне, калі я сяжу, я з чалавекам знаёмы ўжо некалькі умоўна тыдняў, я такі пу-пу-пу. Не, ёсць. Дядька, я жыву як адшельнік, блядь, што ты хочаш? Ну ладно, у мяне просто гэта... Мне просто гэта не зусім так, як у цябе працуе, таму што я магу размаўляць з людзьмі, але я просто пры гэтым даволі лицемерны такі. Ну, тыпу, я даволі шмат час ад часу раблю выгляд, што мне цікава размаўляць з чалавекам, калі... Ты на маёй працы папрацаваў. Да. Ось, і я магу ствараць вельмі фрэндлі атмасферу, але насамрэч мне сапраўды зручна, і я сабе нармальна адчуваю вось у невялічкім саброўскім коле, дзе мяне людзі даволі шмат часу ведаюць. Ось, і... Я вельмі зручна сябе адчуваю дома адзін. Да. Дядька, у мяне быў отпуск 2 тыдні. Я за гэты отпуск з хаты ні разу не выйшаў. Бля, кайф. Я просто 2 тыдні маўчаў. Я апошні чалавек, які цябе будзе асуджаць, таму што калі я жыву адзін, у мяне бываюць дні, асабліва калі я працую з дома, мне бываюць 5 дзён запар, калі я зусім не размаўляю, толькі перапісваюся. Тыпу, я нават голас не падаю ніяк. І адзінае, з кем я магу дома размаўляць, гэта з жывёламі. І ўсё. Ну, тыпу, я магу сказаць, груба кажучы, сабакі нельга, ці там, ну, вось такія рэчы. Там, на жаль, не бачна на відэаверсіі, але побач з Вадзімам на канапе валяецца сабака. Бля, ой, я не ведаю. Падаецца, ўсё адно не будзе бачна яго. Не бачна крышачку, там вуха таршыць. Вось, таму вось неяк так. Не ведаю. Цяжка. Гэта ўсё цяжка. Цікава, праз колькі мяне іх гэта ўсё запорхае, і я сабе знайду новае хобі.
Я зразумеў, што я, дарэчы, ведаеш, такі чалавек, які мне трэба мяняць хобі раз на месяц. Дзядзька, у мяне тое ж самае было з вінілам, зараз у мяне тое самае з парфумамі. Але ў мяне вельмі дзіўныя хобі, Але блядь. вініл ты да сіх слухаеш. Ну я слухаю, так. Ну, Але ўжо няма такога ажыятажу, як быў раней. Ну да. Ось. Просто ты знайшоў некую іншую рэч. Я не ведаю, я ў парфюм паспрабаваў каціцца, я зайшоў у краму з парфюмом панюхаць нешта. У мяне літаральна за хвіліну забіліся ўсе рэцэптары. Я просто перастаў разумець, бля, чым яно пахне. Таму што ты Пахне, неправільна пахне. нюхаеш. Не, справа ў тым, што нават кажуць, калі што кофе трэба, каву трэба панюхаць. Гэта так не працуе. Да, зусім. Табе трэба піць воду. Гэта па-першае. Так, Ну, Ты п'еш воду. змывае. так. Крышачку. А па-другое, калі ты У нюхаеш... нас яе заліваць. Не. Калі ты спрабуеш парфум, ты наносіш яго на блотер, ну, то Мгм. на гэты тэстер, і ты чакаеш да таго моменту, пакуль ён не высохне. Окей. Бо Да, пакуль, так рабіў. пакуль ён не высохне, ты будзеш нюхаць спірт. Да. А спірт працуе як анестетик. Мгм. І ён просто замаражвае твае рэцэптары. Вось і ўсё. І калі ты робіш так, як усё трэба, Крыху мудрасці ад Вадзіма. вось, нечакана. І калі ты робіш так усё трэба, ты можаш увесь магазин абнюхаць. Вось. І яно будзе ўсё добра працаваць. Сабраліся мы з табою паразмаўляць пра навіны, нахіра я рабіў шоу-ноты. Чаму? Яшчэ і пра навіны паразмаўляем. Пра навіны паразмаўляем. Вось. А я для сябе адкрыў такую тэму, што я хочу калекцыянаваць самі пахі. Вось. Да, я разумею канцэпцыю. То бок менавіта... Гэта як з віном, мне здаецца. Вельмі падобна. Слухай, гэта менавіта ідзея, ведаеш, як ты нюхаеш два парфума, і ты можаш зразумець, што ў іх аднолькавае. Ну, то бок, якія ноты ў іх аднолькава ідуць. Вось, напрыклад, той же самы Ганімед, які вельмі ўжо заезджаны ў краінах СНГ, але у Еўропе ён такі тыпу вау, навінка. Ну, але гэта парфум 2019 года. І вось ён быў на мяне мінулы раз, і ты сказаў, што ён пахне бінтамі з йодам. А ведаеш, што гэта так пахне? Шафран. Окей. Гэта пах шафрану. Ёсць парфум, можа хто ведае, Бакара Руж 504. І ён таксама шмат каму пахне вельмі моцна. Ён таксама шмат каму вельмі моцна пахне бінтамі. І ведаеш чаму? Таму што там ёсць вялікая канцэнтрацыя шафрану. І калі нават ты просто возьмеш шафран і будеш яго ось прытык нюхаць, табе будзе пахне бінтамі. Ось. Тебе рука не адваливаецца ад мікрафона яшчэ? Не, так я ж... Не ведаю, прям. Шоу-ноты. Шоу-ноты. Мне падаецца, што праз гадзіну трэба да навіны. Калі ласка, адзнач, там аграменны пачатак, вось. Дядька камбэх неяк скардзіся то, што пачатак 40 хвілін цягнецца 8,5 гадзіны. І зараз шоу-ноты за 20 хвілін, хоп. Да, як мы гэта заўжды і робім. Насамрэч, вельмі прышпільная рэч адбылася, я ўжо спрабаваў яе закінуць. Пацаны, дзяўчаты і небінарныя персоны з OpenAI анансавалі Search GPT. Гэта прамы канкурэнт Гугла, ну, у плане пошука. Гэта пошукавая сістэма, якая працуе праз чат GPT, і прышпільна тое, што яна збірае, ну, тыпу, яна не проста табе выкідвае спасылкі. Яна табе выкідывае не толькі інфармацыю з гэтых спасылак, яна іх усе разам структурыруе, да, і выбрасывае табе, ну, там умоўна і з Вікіпедыі, і з Нью-Йорк Таймса, і з мясцовага Reddit-форума, і нешта накшталт таго. Я зараз карыстаюся пошукам у чат GPT, просто звычайна, калі мне трэба знайсці інфармацыю, і мне здаецца, што я у большасці сваёй зараз карыстаюся пошукам праз чат GPT, нібыта чым я карыстаюся пошукам просто звычайна праз Google. Слухай, гэта вельмі зручна. Мы неяк абмяркоўвалі гэтую тэму, тое, што перасталі карыстацца Гуглам, змянілі яго на Copilot. Да. Але я зноў такі вяртаемся да Copilot, ой, да парфуму. Copilot мне параіў парфум, які, ну, гэта выключна зімовы парфум, і ён мне кажа, на лето, во! Я такі, блядь, не! Не, я... І вось з таго моманту я вырашыў, што, ну, не, я не буду карыстацца ім як пашукавіком. Ну, гэта цалкам хуйня. Чувак, гэта было даўно. Па-першае, калі ты спрабаваў гэта рабіць, яшчэ існаваў ты гэты, груба кажучы, рабіў чат GPT 3.5, таму што Copilot на той момант працаваў праз яго, калі толькі з'явіўся. Слухай, гэта было
менш за месяц таму. Сур'ёзна? Так. Дзіўна. Ну слухай, да, у яго бываюць вось гэтыя галюцынацыі ў том плане, што ён выкідвае Смысловыя. некую херню. Нет, я кажу ўвогуле пра тое, што напрыклад, праз чат GPT, калі у вас ёсць падпіска на 4О, вельмі зручна шукаць нейкія відарысы. І ён просто табе спасылкі выкідывае, калі ты нармальныя промпты робіш. Па-другое, праз яго вельмі зручна шукаць нейкі стэк інфармацыі, а не просто якісьці, напрыклад, артыкул. Напрыклад, ты хочаш, не ведаю, разабрацца з філасофскімі канцэпцыямі Платона. Канта, добра. Ты просто просіш яго распісаць спісам усе гэтыя канцэпцыі і кратка распавесці. Ну, я разумею, дядзька. Не, я не кажу, што гэта дрэнна як пашукавік. Я кажу, што... Гэта нашмат больш зручна, нібыта, чым Google. Так, але у мяне неяк няма крыху даверу да гэтага. Я ўпэўнены, што Google на дадзены момант шукае спосабы ўнідрыць свае нейрасеткі вось і зарабіць нешта накшталт таго, што зараз робіць з гэтым Search GPT. Я стаў у віш-ліст з задавальненнем, я з задавальненнем паспрабую яго просто ім пакарыстацца. Я спадзяюся, што яго будзе яшчэ адна аплікацыя пад гэта ўсё для пошука на тэлефоне. Вось, канешне, я лічу OpenAI канторай у тым плане, што у іх ёсць аплікацыя на MacBook'е. І яна працуе толькі на працэсарах от Apple, то бок M1, M2, M3 і гэтак далей. M4, M5, усё тое, што не выйшло. M4, бля, газ, пол, ра-та-та-та-та. Ты можаш устанавіць сабе, напрыклад, калі ў цябе на Core i, ну, на Intel, ты можаш сабе устанавіць такую рэч, як Better GPT і карыстацца ім. Гэта, грубо кажучы, таксама... нешта лепей за GPT? Нет, гэта ты таксама працуеш з чат GPT, ты працуеш з ім пра свой API, то бок гэта за твой звычайны чат GPT, ты працуеш таксама з гэтай жа мадэлью 4О, але ў цябе ёсць палзункі, ты можаш, грубо кажучы, глыбіню настраивать. Ты можаш настроіць, што ён будзе даваць вельмі кароткія, але пры гэтым вельмі падрабязныя, ну, тыпу, вельмі правераныя адказы. Ці ёсць там такая глыбіня, калі ён пачне крычаць: «Братик!» Ямате. Вось. І тыпу я не вельмі задаволены, але ну я за дзень карыстаюся чат GPT зараз 20, 30, 40 разоў. У мяне літаральна кожны дзень по 5 разоў на дзень мне чат GPT 4О піша, што я выкарыстаў ужо усе, ну тыпу, колькасць сваіх токенаў, і я павінен пачакаць 3 гадзіны, каб яны аднавіліся, таму што у цябе ёсць абмежаванне, таму што я генерую вельмі шмат усяго на дадзены момант. Але хутчэй праз тое, што я вельмі шмат гуляюся з гэтым чат GPT. Напрыклад, я стварыў банку, я прыдумаў невялічкі сусвет, дзе атрымліваецца здарыўся у вялікі катаклізм, і людзі сышлі жыць у аграменную пясчэру і пабудавалі там горад. Вось. І я лічу, ты стварыў канцэпт Fallout. Ну да, магчыма, дарэчы. Вось, і я там прапісаў персанажы, я прапісаў правілы міра і гэтак далей, і гэтак далей. А потым паспрабаваў яго трахнуць? Это іншая гісторыя. Вось, і я яму сказаў, што тыпу, ты цяпер гейм-мастер, стварай мне квесты. Я захаваў просто гэтую банку, заходжу ў яе. Там не сказаць, што гэта квесты на ўзроўню ведзьмара, але павер мне, праз год яны будуць такімі. Вось, тыпу, у іх ужо цікава гуляць. Існуюць, вось, калі вы просто паглядзіце розныя GPT-шкі, якія даступны просто на сайце. Ты стварыў гэту браузерную... Не, гэта тэкставы квест, які гуляе з табой у выглядзе, дзе ты можаш адгульваць, ты можаш камунікаваць і гэтак далей, і гэтак далей. А на якой мове? Я на беларускай. Цікава. Да. І цікава пры гэтым тое, што вось, напрыклад, існуюць банкі, каб гуляць у Dungeons and Dragons. Бок ёсць гейм-мастер Dungeons and Dragons, яго там захавана, там, грубо кажучы, 5-я рэдакцыя, і ёсць нейкія квесты, нейкі сусвет, ты ствараеш персанажы і пачынаеш гуляць у тэкставую гульню. І гэта вельмі прышпільна, таму што там жа падлучаны яшчэ далі, які генеруе відарысы. Да. І ты пры гэтым гуляеш у Dungeons and Dragons, і ён табе генеруе, як выглядаюць монстры, як выглядаюць лакацыі, і гэтак далей, і гэтак далей. Мне падаецца, вось у кірунку Dungeons and Dragons да гэтага ішло, тое, што нейрасеткі будуць вельмі дапамагаць за гэтым. Да. Ось. Слухай, гэта прышпільна. Гэта аграменны, нас чакае просто аграменны прарыў у плане стварэння нейкіх павестваванняў, асабліва гульнявых.
асабліва вось усяго таго што датычыцца пагруджэння у нейкія гэтыя штукі Таму што ты ему кажаш давай з табой ну вось гэта самы мінімальны промпт напрыклад ну вось мы з табою гэта будзем рабіць у сеттынгу Говарда Лавкрафта і он табе пачынае рабіць тэксты і квесты вось у гэтым сеттынгу Але же можна пайсці нашмат далей, таму што ты можаш падлучыць невялічкую базу дадзеных, ты можаш там, напрыклад, закінуць PDF-ку, дзе прапісаны правілы, прапісаны законы, гэтак далей, гэтак далей. І дзякуючы гэтаму твае мажлівасці гуляць з ChatGPT у гульні, яны сапраўды аграменныя. Вось мы зараз скончым падкаст, я табе адкрою што-небудзь з гэтага, і ты просто паспрабуеш во што-небудзь пагуляць. Гэта сапраўды можа завлекаць. Напрыклад, ты гуляў калі-небудзь у касмічных рэнджераў? Нет? Ну, я ў руснявыя гульні не гуляю. Калі хто-небудзь гульняў у касмічных рэнджераў, там была вялікая частка геймплея, связаная з тэкставымі квестамі, якія ствараліся ўручну, яны вельмі цікавыя. І зараз ужо можна зайсці і пагуляць літаральна ў такія ж тэкставыя квесты. Там, напрыклад, я знаходжуся ў турме. Вось выберыся з турмы. І усялякае такое. Ці, напрыклад, там... Блядь, вы просто ствараеце нанова тэкставыя квесты? Да, але, чувак, раней тэкставыя квесты былі абмежаваны тваімі там... Але гэта будзе, прыдумалі шутары на... Колькасці адказаў просто. Праблема ў тым, што раней тэкставыя квесты у іх былі прапісаны. Нет, гэта іншае зусім. Тут вось уяві, што ты можаш у Ведзьмары ці ў Кіберпанке размаўляць з кожным NPC, не абіраючы варыянты дыалогаў, а калі ты іх пішаш рукамі. Ну, такое ўжо давно ёсць на мод на Skyrim. Да, калі да яго падлучылі ChatGPT. Ну так. Вось. Гэта цябе заводзіць у вельмі прышпільныя вуглы, дзе ты можаш просто вось у якімсьці куце знайсці нешта вельмі прышпільнае, таму што ты можаш прышпільна, калі б яно работала разам з візуалам. Порхаць яму галаву, каб ён табе раскрываў сусвет, прыдумываў новыя правілы, прыдумываў новых персанажаў, узаемадзеяння з імі. Ты ў любы момант можаш сказаць: "Так, а цяпер я гейммастер, глядзі, што трэба рабіць. Так і так". І пасля гэтага ты зноў вяртаешся у свайго персонажа гульца і працягваеш гуляць па іншым рэчам, якія цябе будуць задавальняць. Кароче, чувак, разважаць пра гэта не гуляўшы з ChatGPT ў тэкставыя гульні, ты не можаш, таму што ты не зусім... гэта выглядае. Да, ты не зусім разумееш, як Не, я разумею, як гэта выглядае. Ты не спрабаваў гэтага, ты не разумееш, наколькі тебе можа гэта давесці. Вось, напрыклад, як я кідаў, напрыклад, у тэкставую суполку. Гэта літаральна, блядь, ДНД, дзе у цябе мастер просто з неабмежаванай фантазіяй. Так. Это вельмі прышпільна. Ну так. Просто гэта вельмі прышпільна, таму што я ўбачыў у гэтай тэхналогіі тое, што далей праз там умоўна 3, 5, 7 год просто цалкам зменіць індустрыю гульняў. Цалкам. Па-першае, ты ведаеш тое, што стваральнікі... Калі яны навучацца размаўляць паўнавартасна, вось ты бачыў іх хутчэй за ўсе іх прэзентацыі, дзе там ChatGPT спявае і гэтак далей. Гэта ж раскаціць на ўсе мовы. Гэта не такая праблема. Тыпу, гэта толькі справа часу, насамрэч. Фішка ў тым, што калі ён пачне гуляць, ён, па-першае, можа цябе чамусьці навучаць пры гэтым у гэтай гульні, а па-другое, ты уяві там сабрацца ў 5 пагуляць у Dungeons & Dragons з чатам GPT, ты паставіў разумную калонку, на якую вывеў з тэлефона гук, і просто, бавіш... Кароче, гэта просто, гэта вау. А калі, я не ведаю, яны распрацуюць там умоўныя якоісьці API для распрацоўшчыкаў звычайных гульняў. На дадзены момант гэта выглядае просто як штучны мастер. Так, але у гэтага сапраўды вельмі вялікая будучыня. Вельмі. Ну, зразумела, што патэнцыял у гэтага ёсць. Вось. На дадзены момант распрацоўнікі Call of Duty робяць скіны праз шыі. Ну, да. Ну, вось тут так-то не вельмі добрыя людзі. Microsoft зволілі 2000 чалавек, каб рабіць праз шыі скіны. Цудоўна. Вось, і усе казалі, што ён не будзе разумець беларускую. Зараз ChatGPT на беларускай уяжаць. Просто вось лепей, чым большасць з вас. Гэта па-першае. А па-другое, я думаю, што гэта толькі справа часу, калі ён пачне размаўляць па-беларуску. Калі ён нас заб'е. Да, і было прышпільна, і я вось там бачыў, людзі, напрыклад, пачалі агучваць кнігі на ангельскай мове на ChatGPT. Ён же сапраўды, ён разумее пунктуацыю, ён разумее настрой цяпер.
Мне вельмі шкада перакладчыкаў. Так. Ну слухай, тут не толькі перакладчыкі, журналісты таксама магчыма. Ну, акрамя тых, хто ездзіць на гэта. Ну, тыпу, На выезды. Усё, што связана з агрэгацыяй навінаў. Усё не тое, што з агрэгацыяй контенту любога, не толькі навінаў. Пераклады на фільмаў тыпу на голасам, я маю на увазе, ужо там дахера нейросетак які. Бля, ты ж уяві, ты можаш голасам арыгінальнага акцёра агучыць на любую мову. Да. Бля, якая нам пізда. Да. Але у нас не будзе праблемы ў тым, каб глядзець контент на якойсьці мове. То бок, калі гэта умоўна ўбудуюць, вот уявім сабе, магчымасці дазваляюць убудаваць гэта ў YouTube. І ты просто вось врубаеш умоўнага там не ведаю містера Біста, врубаеш беларускую агучку і глядзіш містера Біста, дзе ён сам містер Біст размаўляе па-беларускай, пры гэтым у яго увесь ліпсінг, усё, да, ўсё адлюстроўвае беларускай мове. Ты уяўляеш, наколькі гэта Колькі забастовак будзе? Так вось некалькі дзён таму ўжо зараз жа ідзе, да, ўжо аб'явілі там гільдыя актораў агучкі, да, яны вось супраць гульнявай індустрыі, таму што тыя выкарыстоўваюць штучны інтэлект і ўсе разныя вось гэтыя вашы OpenAI і гэтак далей, і гэтак далей. То бок мы ідзем да таго, што, ну вось гэта моя думка, што калі ты не ўмееш гэтым карыстацца, то табе няма месца. Гэта першае, па-другое, мы ідзем таго, што мы цалкам пазбаўляем усю творчасць ад аўтара. То бок умоўна ужо ёсць нейрападкасты, якія самі агрэгіруюць навіны, самі іх агучваюць і гэтак далей і ствараюць вельмі цікавую гутарку пры гэтым. Вось наш падкаст, хутчэй за ўсё, гэта таксама рудыментарны орган, таму што там умоўна цягам там 10 год ён хутчэй за ўсё не выжыве. Вось, і таму, ну тыпу, калі чалавек захоча паслухаць разважанне на беларускай мове пра наколькі ахуенная плойка, ему не трэба будзе включаць відзік, ему трэба будзе включыць ChatGPT. Ему не трэба першы гікаўскі для таго, каб паслухаць, як там умоўна, чаму Super Mario Odyssey гэта пиздатая гульня. Тыпу, ты просто напішы мне падкаст или агуч мне падкаст пра тое, чым якія асаблівасці там у Mario, Zelda ці Spider-Man. Слухай, ну мне падаецца, падкасты не на гэтым жывуць. Так, падкасты жывуць. Асаблівае меркаванне яшчэ ёсць, але колькі часу прайдзе да таго моманту, як ён навучыцца рабіць сваё асабістае меркаванне. А ці можна назваць асабістым меркаваннем, калі ты гэты матэрыял нават не кранаўся? Будзь як ён тебе распавядзе пра тое, насколькі піздаты Mario Odyssey, калі ён не гуляў у Mario Odyssey? Ён просто возьме па водгукам і ўсё? Чаму ты думаеш, што ён не сможа пагуляць у Mario Odyssey? Чаму ты думаеш, што ён так гэта ж не будзе працаваць як... Да. А чаму ён не можа просто паглядзець відэа на YouTube з некалькімі праходжаннямі? Так, але табе ж трэба будзе пайсці і само... Пачакай, ну відэа паглядзець, гэта ж не будзе апрацоўвацца як секунднае. Зараз не, але потым так. Ну, бля, потым. Ты не ведаеш, што потым будзе, дзядзька. Зараз... Да, магчыма, мы да гэтага не дажывем, нас просто ёбне ядзернай зброі і... Вось так. Тыпу нічога такого. Ты ж памятаеш гэты выпадак, калі дроід на штучным інтэлекце пачаў па базе кіравання сваёй ебашыць. Да. Ну, кароче, гэта ўсё вельмі прышпільна. Забастовак нам, я згодны цалкам, маеш рацыю, што забастовак нас чакае вельмі шмат. Прычым, мне здаецца, што калі ты пачынаеш даволі глыбока гэтым карыстацца для працы, па-першае, калі вы зараз на працы можаце выкарыстоўваць штучны інтэлект і не выкарыстоўваеце, вы хутчэй за ўсё ёбула, таму што вы павінны гэта рабіць, таму што калі вы не будзеце гэта рабіць, асабліва вось у такіх штуках як праграмаванне, асабліва ў такіх штуках як стварэнне тэкстаў, вычытка, рэдактура. Ну, рэдактар за яго зараз даволі кепскі, але там цалкам выправіць усе памылкі амаль на любой мове. Гэта вау. Вось, і ён разумее дыялекты. Я прыхірэў з таго, што ChatGPT 4o разумее адрозненне Тарашкевіца ад наркамаўкі, і ён зараз ужо умее не вельмі моцна, але ён уже разумее, што такое беларуская лацінка. Ужо на дадзены момант, вось там я знайшоў вельмі прышпільную банку для пераклада, я вось зараз пераклаў, памятаеш, я калісьці перакладаў сам хронікі Амбера на беларускую мову. Я пераклаў тады 4 главы, я пераклаў яшчэ 4 главы, просто праз тое, што закінуўшы ў ChatGPT. Так, 10 у 95, 96, 97% гэта вельмі добры тэкст, у 3% там ёсць нейкія такія дробязі, якія трэба выпраўляць. Але мне здаецца, гэта справа часу, і прыблізна праз 1,5-2 гады мы можам просто закідваць кнігі ў ChatGPT, просто перакладаць іх.
Янушкевич будзе бегаць да ўсіх. Ну да, магчыма. Але тут же просто справа таго, што у цябе ж застануцца кнігі ў фізічным варыянце ў паперы. Ну так. Калі ты захочаш набыць кнігу ў паперы, то ты ў любым выпадку набудзеш. Ніякія кнігаўкі яны не знікнуць. Яны застануцца ўсё роўна, таму што мне здаецца, людзі не захочуць адмаўляцца ад якогасьці фізічных рэчэй, якія ствараюць асаблівы вайб у цябе дома, асаблівы настрой. Типу, ты ж ведаеш гэтую херню, ты ж не можаш просто сесці пачытаць кнігу звычайна, вось папяровую. Струк ведае, дзядзька, слухай, мне падаецца, гэта будзе як з лавалампамі. Да. Дзе лавалампы зараз? 2 дні таму сваю выкінуў. Але яна зламалася. Магчыма. Ну і все роўна, просто як бы тут можна яшчэ, ведаеш, паразважаць наконт таго, што а можа увогуле мы перастанем чытаць, мы будзем толькі слухаць, таму што ChatGPT можа ўсё агучыць і перагучыць любы фільм і зможа агучыць там умоўная нейрасетка можа перагучыць любую гульню. Слухай, дзядзька, тут же яшчэ пытанне ў тым, што большасць з гэтых функцый яны платныя. Так. І не кожны хоча плаціць за гэта. Так, чувак, але пры масавасці усяго гэтага... Дзядзька, мы говорим про масавасць з боку... Музыка па падпісцы таксама была платнай. Слухай, добра. Як шмат літоўцаў выкарыстоўваюць музыку па падпісцы? Я не ведаю. Дзядзька, у мяне на працы з літоўцаў ніхто, блядь, не слухае. Моладзь, я пра моладзь, дзядзька. Я пра моладзь. Я кажу пра моладзь. Ніхто не выкарыстоўвае. Ну, окей. Украінцы таксама. Некаторыя слухаюць у тыктоку музыку. Да, ты распавядаў. Так. Дарэчы, у нашай элітарнай суполцы заходзьце, там таксама прышпільныя гісторыі ёсць. Бо я нават неяк размаўляў з адной літоўкай, яна на 2 гады малодшая за мяне. Я кажу, ну, тыпу, так і так, трэба падпіску на Spotify аформіць. Она такая, навошта? Ну, каб музыку слухаць. Она такая, я спампаваў, да і ўсё. Ну, да, гэта херня, все, конечно. І разумееш, такая масавасць, ну так, магчыма, мы просто сидзім у гэтым поле. Музыку ўсё роўна слухаюць яе праз... Гэта зразумела, але... Хтосьці праз Spotify, хтосьці праз, упасі бажа, Яндекс.Музыку, хтосьці яшчэ праз, не ведаю, умоўны SoundCloud, Deezer і вось усё гэта. Ну добра, Spotify можна не плаціць. Да, Spotify можна ўвогуле не плаціць, вось зноў такі пра даступнасць тэхналогіі. Так. Тое ж самае нас чакае з чатам GPT. Мне падаецца, не будзе ён, ну, ён будзе неяк абмежаваны ў сваіх бясплатных магчымасцях. Хутчэй за ўсё. Ну, бо падпіска на ось тыя магчымасці, якія мы сабе ўяўляем, будзе каштаваць... Магчыма, як Netflix, то, які зараз распрацоўвае сістэму, просто паказвае рэклама змест таго, каб прадаваць нейкія тарыфы. То бок, гэта, ну, вось, умоўная тэлевізія ад штучнага інтэлекту. Ты генеруеш, бах, рэклама. Ты генеруеш... Ці ён можа табе натыўна падсоўваць рэкламу, тыпу, распавядзі мне, калі ласка, про цукеркі. Он такі, ніколі ў жыцці не набывай цукеркі пяргаля. Вось, ну, можа нейкія такія рэчы ствараць. Гэта рэальна прышпільна. То так. Вось. Добра, з чатам GPT, канешне, зразумела, але мы тут крыху закранулі стрымінгі і ўсё такое. Божах, ну чаму у мяне блакуецца кожны раз ноутбук? Вось як было... У Багемы 666 подписчиков на Твичы. Клёва, я его... Подписывайтесь на Багему. Подписывайтесь на Багему. Вось. Хочется поразмаўляць про стрымінгі, тому что Apple TV Plus плануе скараціць бюджэт на увогуле ўсю сваю вытворчасць, і гэта не гледзячы на тое, што іх там буйныя карціны, як забойцы кветкавай луны, ці ўверх, ці Наполеон, не глядзі ўверх. Яны сабралі вельмі шикарныя водгукі, яны на іх прамарнавалі больш чым $500 мільёнаў, але ў выніку значнага прыбытку падпісчыкаў гэта не прынесла, і таму зараз Apple яны хочуць скараціць гадавы бюджэт, таму што зараз іх гадавы бюджэт ён тыпу каля $6,5 мільёнаў, у Netflix гэта 17. Вось, што яны хочуць? Просто фішку ў чым? На дадзены момант, гэта маё асабістае меркаванне толькі, на дадзены момант Apple TV Plus гэта адзін з самых лепшых стрымінгаў, які ствараюць контент. Таму што б яны зараз не стварылі, ну гэта не тое, каб сапраўды цікава глядзець, але ну ты же самы Тед Ласса, ранішняе шоу, вось якраз як з забойцы кветкавай луны, ты іх глядзіш з задавальненнем. Гэта фільмы умоўна з рэйтынгам IMDb прыблізна 7 балаў. Amazon Prime. Amazon Prime. Блядь. Ну да. Паглядзіце гэты лодара персцёнку ад Amazon. The Boys.
А? The Boys. Ну The Boys гэта даволі добры прыклад, але мне здаецца вось The Boys гэта памылка выжыўшага. Зараз кончыцца 4-й сезон. Да, Жду да, 5-го. да, але пры гэтым яны ствараюць нашмат больш гаўна, нібыта чым. Ну, Колькі херні стварае Netflix. У іх вось два раза на год ёсць вельмі моцныя выстрэлы, якія вельмі хайповыя, і пры гэтым 90% контента гэта просто хуерга, якую насамрэч нельга глядзець. Яны скупаюць на стрымінгі ўсе карэйскія серыялы, яны скупаюць яны здымаюць Death Note, яны здымаюць One Piece і усялякае такое. Калі вам Аватар. Да, калі вам спадабаўся One Piece, Аватар, я вас віншую і... Але што з вашым густам? Да, тыпу сходите паглядзіце Теда Ласса, сходите паглядзіце вось тыпу сапраўднае мастацтва. The Boys, дарэчы, таксама гэта вельмі цікавая гульня, просто такая забаўляльная штука, якую ты включаешь, пускаешь слюні і просто глядзіш. Так. Вось. Але самае прышпільнае ў гэтай навіне што? Яны да сіх не адмаўляюцца ад таго, што яны ствараюць больш-менш якасны контент. Па ўсіх слівах, які існуюць, і Bloomberg Tech пра гэта пісаў, і на Ресетэры пра гэта пісалі, пра тое, што яны хочуць далей ствараць нешта вось умоўна, як Morning Show, Тед Ласса, як іх паўнавартасныя фільмы, але ствараць іх невялікай колькасцю. То бок, у іх будзе нешта выходзіць, груба кажучы, раз там на пару месяцаў з серыялаў, раз на пару месяцаў з фільмаў, то бок у тебе заўжды будзе нешта глядзець, але не будзе такога вельмі вялікага разброса, як ты калі заходзіш на Netflix. Калі у тебе пиздец усяго шмат, і ты не разумееш, што паглядзець. То бок колькасць контента там не такая высокая, але пры гэтым ён сапраўды, як я лічу, якасны. У мяне, напрыклад, ёсць подпіска на Apple TV+, я зараз перагляджваю задавальненне Теда Ласса, і... Я нават не глядзеў ніколі. Бля, я табе вельмі раю, вельмі. Тед Ласса і клініка, вось паміж імі можна паставіць знак раўно. Я табе вось просто прыедзь сёння, паглядзі, вось просто гэта вось я магу яго параўнаць з серыялам «Як я сустрэў вашу маму». Некаторым людзям першыя умоўна 5 серый «Як я сустрэў вашу маму» не заходзяць. Я знаю шмат такіх людзей. Але калі людзі працягваюць яго даглядзець далей, то ён ім падабаецца. Табе далей спадабалася? Так. Ну вось і ўсё. Але я пераглядзеў яго один раз. Ну, а клініка табе падабаецца? Клініку я пераглядзеў 8 раз. Гэта вельмі падобна па клініку, на клініку па вайбу. То бок гэта у якісьці момант гэта вельмі добры, вельмі смешны серыял, але пры гэтым у ім некія такія сумныя рэчы час ад часу. Я чакаю моманту, калі я забуду, хто паклаў пенні, вось, і каб нанова пераглядзець клініку. Хто? Ты ведаеш, хто паклаў? Я ведаю, хто. Таму я і чакаю. Я вельмі чакаю, вось я ўжо казаў, я вельмі чакаю таго, што яны выпусцяць паўнавартасны фільм. Я б з велічэзным задавальненнем паглядзеў бы... Я б за велічэзным задавальненнем яшчэ бы сезон паглядзеў клінікі. Не такі, як 9-й. Ой, не. Але вось з 1 па 8 клініка гэта просто мастацтва. Гэта клініка. Некаторыя кажуць, што яны ўшлі ў самакапіраванне, некаторыя кажуць, што там нельга было дадаваць новых персанажаў усе гэтых. Але я лічу сапраўды клініку з 9-го сезона. Ну яны студэнтаў гэтых дадалі толькі. У 8-м. Ну, у 8-м сезоне, да, яны студэнтаў взяли, а ў 9-м яны не ведаю, яны вельмі арганічна там глядзеліся. Да, цалкам. Калі б яшчэ быў адзін сезон аб тым, што паглядзіце, у нас на працу нікога не бяруць, блядь. Да. Працуюць я усе. Я ўсё роўно глядзеў. Да. Ну так. Таму, па-перша, усім велічэзная парада паглядзець Теда Ласса. 100%. Калі не глядзелі клініку, то першую клініку ідзіце. Да, калі вы хаціце, калі у вас у жыцці, не ведаю, адбываецца, а я ўпэўнены, што ўсіх нашых слухачоў, усіх, хто чуюць мае словы ў гэтым момент, усіх адбываецца нейкая пізда ў жыцці, таму што час такі. І калі вы хаціце... Таму што вы нас слухаеце. Калі вы хаціце проста крышачку адпачыць, калі вы проста хаціце крышачку, ведаеце, закрыцца ў кокане ад усяго вар'яцтва, што адбываецца, вось, клініка Тед Ласса, гэта тое, што вам сапраўды трэба. Магчыма, камусьці не ўкаціць, але, Слухай, я не бачу людзей, якім не ўкаціла клініка. Я вось, да, я только хотел сказать, сярод усіх тых, каму я параю клініку Тед Ласса за апошні час, там за апошні умоўна 10 год, я не ведаю ніводнага чалавека, каму мне спадабалася. Ну вось да Тед Ласса у мяне не даходзяць рукі, бо, напрыклад, я толькі недавно... Там 4 сезоны по 10 серый, ты іх можаш паглядзець за выходныя. Бля, дядька, я недавно даведаўся аб тым, што выйшаў 4-й сезон The Boys, я яго адразу весь паглядзеў. 8 серый па гадзіне. Да. Я такі, цудоўна. Да. Я могу табе сказаць, што гэта для мяне самы лепшы варыянт глядзець серыялы.
вось самы лепшы. За пару адразу? Да, мне вельмі падабаецца вось сесці і там умоўна за тыдзень паглядзець там 5 сезонаў серыяла. Мне здаецца, што са мной гэта толькі так і працуе, таму што я ўсе серыялы самыя свае улюблёныя глядзеў так. Я памятаю, што я глядзеў весь Californication за пар. Я просто памятаю, як ты глядзеў серыялы, калі ты жыў на Жармунаі. Ось, я як не прыйду, у вас просто ідзе серыял на фоне, і вы нешта робіце. Але у нас... І вы такія, мы глядзім. У нас ішлі тыя серыялы, якія мы ўжо глядзелі. Тэорыя вялікага выбуху, як я сустрэў вашу маму, клініка, вось усё гэта. А я так не могу, вось я так не могу. Так не, калі ты глядзіш серыялу 8 раз, ты ўжо ведаеш, ён для цябе фон. Не, дядька, я сидел, вось у меня монитор, вось я, вось клиника 8 раз, и я гляжу. Окей. Вось, у меня... Тады табе яшчэ больш падабаецца Тед Ласса, таму што яго сапраўды трэба глядзець. Добра, я тут, здаецца, дам крыху слова цябе, таму што Ubisoft потрапіла ў скандал. Ubisoft потрапіла ў скандал. Яны стваралі Assassin's Creed па выдуманым артыкулах з Вікіпедыі. Слухай, яны вельмі моцна з гэтым абасраліся. Ну, я не ведаю. Мне здаецца, яны ніхера не абасраліся, таму што... Дядька, не, я не кажу, што яны абасраліся, як і, ну, у плане, што самі сабе насралі. Яны просто сярод сваей аўдыторыі, я не ведаю, хто аўдыторыя Ubisoft'а, бо гульні Ubisoft'а гэта як гульні Sony. Усе зроблены пад капірку. Я спрабаваў з геймпаса спампаваць якісьці з апошніх Assassin's Creed. Вальгалу? Я не памятаю, што у Егіпце яно праходзіла. Origins ці... Нешта з апошняга. Я не памятаю, ці Origins гэта... Короче, яно ёсць у геймпасе, мяне хапіла на 15 хвілін. Ну вось, усе ведаюць тое, што новы герой новай часткі Assassin's Creed гэта самурай Ясука. Гэты персонаж сапраўды існаваў у гісторыі Японіі. Але трэба сказаць, што няма ніякіх звестак пра тое, ці быў ён цемнаскурым, ці ўвогуле існаваў. Не, ён быў цемнаскурым, дзядзька. Не, там глядзі, я капнуў крыху гэтую тэму перад падкастам, там якая справа. Там тое, што ён існаваў і быў цемнаскурым, гэта сапраўды так, а вось тое, што ён быў самураем... Тое, што ён быў самураем, гэта далёка не факт, бо, па-першае, я магу зараз памыляцца, але чалавек, якому ён належаў, зрабіў сіпоку. Па традыцыі усе бліжэйшыя генералы павінны зрабіць тое ж самае. Сярод цел яго не было. І большасць кажа, што яго выкарыстоўвалі проста, як ведаеш, прыдворнага шута. Хутчэй за ўсё так, ты паглядзіць. Так, іншыя крыніцы кажуць, што гэты палкаводзец, хто ён там быў, я дакладна не памятаю, падарыў гэтаму Ясуке, падарыў яму коня, падарыў яму зброю, падарыў яму, ну, цалкам усё абладнанне. І вось, тыпу, няма ніякіх звестак аб тым, што гэта дакладна, што ён дакладна быў самураем, але ў той жа момант нічога не кажа аб тым, што ён не быў самураем. Вось, то бок, ён мог быць, бо кодекс самурая не указвае тое, што, ну, ты павінен быць такой-то расы, каб быць самураем. Ось, але у большасці скланяюцца да таго, што ён быў просто шутом. Бо, напрыклад, нават калі гэты каманд... Я не памятаю, як яго дакладна клікалі, ён зрабіў сіпоку, кажуць, што войска, якое яго прымусіла гэта зрабіць, яны убачылі гэтага Ясуку і проста яго, ну, назвалі яго чорнай мартышкай ці неяк так. Вось, і Ubisoft рабіла гэтую сваю гульню па гістарычным звесткам. Усё было вельмі дасканальна. Як яны казалі у адным з сваіх, у двух інтэрв'ю. Адно было на партале Xbox, а іншае, я не памятаю, дзе дакладна. Таксама адзін з прадстаўнікоў Xbox сказаў тое, што яны вялі дзейнасць разам з сапраўднымі гісторыкамі. Вось, то бок, гэта ўжо людзі накідалі ім пасля іх выбачэнняў, бо Ubisoft папрасілі прабачэння за тое, што яны ўзялі свае іх крыніцай выступаў несапраўдны гісторык. Ну, дакладна сказаць, гэта чалавек, які браў... Чалавек, які сам ствараў, ці што артыкулы на Вікіпедыі. Так, ствараў артыкулы на Вікіпедыі, на якія потым ён ссылаўся. Тое, што вось крыніца, з якой я браў матэрыял. І то бок, і сама крыніца, і сам матэрыял былі напісаны адным і тым жа чалавекам. Ubisoft абасраліся. Ну, па-першае, гульню ўсё адно набудуць. Вось. Гульня ўсё адно акупіцца, і ў гэтым пэўны так, яна, магчыма,
не так моцна, як яны б хацелі б, колькі было вытрачана на гэта грошай, але я не ведаю, калі нехта чакае новага Assassin's Creed, ну не ведаю, ідзіце пагуляйце ў мінулы, там будзе тое ж самае. Вось, бо нават гледзячы па геймплейнаму, ну, па геймплейныя відэа, ну яна не выглядае як гульня, якая ўнясе нешта новае у гульнявую індустрыю. Гэта будзе звычайны Assassin's Creed, такіх мы бачылі ўжо, я не ведаю, колькі іх там 7 ці 8. Слухай, як чалавек, які гуляў толькі ў самы першы Assassin's Creed, я нічога табе не скажу. У мяне, я памятаю, якія у мяне былі ўраджанні ад першага Assassin's Creed, яны былі больш-менш добрыя. Вось астатняе я не гуляў, астатняе ўсё прайшло міма, таму што проста гэта гульня не майго фармату. Я гуляў у першы Assassin's Creed і Brotherhood. Да, уся вось гэтая херня со стелсамі. Короче, не, просто банальна не цікава, просто не моя. Я разумею, каму. Ведаеш, што яшчэ цікава? Выстаўка, якая праходзіла, на якую завезлі мерч по Assassin's Creed, і где катана галоўнага героя аказалася катанай героя з One Piece. Сур'ёзна? Так. Блямба. Яны такія, гэта дасканальна катан. Ну, тут вінаваты не Ubisoft, гэта па-першае, гэта вінавата, ну, добра. Не, Ubisoft вінаваты тое, што яны не правяраюць, што робяць кампаніі, якім яны даюць грошы, каб яны рэкламавалі гульню. Вось, ну, тут вінаваты Ubisoft. Вядома. Вось, але мне падаецца, што яны проста ўзялі, білі першы ж запрос у Google катана, яно ім выдала яе, і яны яе ўзялі. Да. Бо тыя ж самыя сімвалы і ўсё гэта як у One Piece. У нас просто наступная навіна будзе пра No Man's Sky, і вось мне просто цікава, а чаму юбікі з Assassin's Creed не робяць як Hello Games з No Man's Sky? Яны ж не выпускаюць 30 розных версій No Man's Sky там, типу, кожны год. Чаму Activision не робіць з Call of Duty? Тое ж самае. Ну, я не... Гэта конвейер, дядька. Не, ну слухай, у Call of Duty гэта конвейер, зараз як і ёсць... Far Cry. У Call of Duty зараз ёсць Warzone, які вось якраз такі вось гэтым... Іх ёсць Warzone, у іх ёсць вельмі, як мне падаецца, будзе паспяховая Call of Duty Modern Warfare 3. Да, 100%. Якая, ну, яна прям такая раз'ебе. Якая будзе ў геймпасе. Якая ўжо ёсць у геймпасе. Да. Вось, і мне вось вельмі гэта логіка Hello Games падабаецца, таму што яны выпусцілі чарговае абнаўленне для No Man's Sky. Я вось, чэсна кажучы, не памятаю, як колькі No Man's Sky ўжо год? Я дакладна не памятаю. Але No Man's Sky выходзіў яшчэ ў той момант, калі я жыў у Магілёве. Ён выходзіў, калі я вучыўся ў інстытуце, і гэта быў, я нават магу дакладна сказаць, гэта быў другі курс. А гэта быў 15-й год. Вось, акрамя таго, што... 15-16 год. Акрамя таго, што... 10 год No Man's Sky, Ну, блямба. І слухай, выглядае ён вельмі добра. Выглядае добра. Акрамя таго, што там выйшло новае чарговае буйное абнаўленне, і тыпу у No Man's Sky можна зараз, мне здаецца, ну гэта тып Майнкрафт, можна рабіць все, што заўгодна. Прышпільна тое, што там знайшлі узгадкі новай PS5 Trinity, ці PS5 Pro. Вось, і... Trinity гэта ж кодавая назва. Да, Trinity гэта кодавая назва. Па графічных наладах можна зразумець больш-менш параўноўваючы, якія графічныя налады на ультрах у ПК і якім жалезам карыстаюцца на ПК, каб выдавала ультру, і якія графічныя налады прастаўлены ў гэтым, яны прыблізна саўпадаюць, то бок можна прыблізна зразумець, што яна дзесьці там на 20% будзе мацней нібыта, чым арыгінальная PlayStation 5. І каштаваць на 200 евро даражэй. Ну, як і заўжды, як это было з PS4 Pro. Ну, слухай, зараз плойку 5-ю па зніжке можна набыць за 400 евро. Я не разумею канцэпцыі PS5 Pro, таму што... Таму што дзе гульні? Не, я не пра тое, глядзі. PS4 Pro, у яе была і Xbox One X, гэта была тэма з тым, што з'явілася у агульным доступе, для ўсіх нармальна можна было набыць піздатыя тэлевізары 4К, і трэба было зрабіць 4К геймінг. Я разумею, навошта там былі магутнасці, таму што была патрэба людзей, каб набыць сабе, каб дома гуляць у 4К. У мяне тэлевізор у 4К, чаму я гуляю 1080p? Я вось ведаю, што зараз зразумеў, што колькі Sony PlayStation
Ужо 4 гады. За ўвесь гэты час няма жоднага цікавага эксклюзіву на яе. Для цябе. Ты кажа Не, пра сваю дзядзька, прычыну. не, нічога новага няма, сапраўды. На яе выхадзіў God of War. які выхадзіў на Sony PlayStation 4. Ну, новый апошні чалавек Ну, Рагнарёк. Ну, які тут... Я не кажу про ремейк, я не кажу про ремастер, я кажу ось менавіта про новую гульню ў жанры. Жодная, дзядзька, жодная. Да, это факт. І в той же момант у Microsoft выходзіць Hi-Fi Rush. Ад маленькай студыі. Да, но у Microsoft таксама ёсць праблемы з гульнямі Так. у тым плане, што Xbox гэта зараз больш мультыплатформа. Калі цябе задавальняе логіка мультыплатформы і ты асабліва не тачышся па эксклюзівам плойкі, тады ён табе цалкам задавальняне. Да. Просто фішка ў тым, што вось як я чалавек, ну так атрымалася, ну не вкатываюць мне моцна эксклюзівы плойкі. А там розная херня, па якой я ўгараю накшталт Алана Вейка ці накшталт вось розных там, я не ведаю, там умоўна Kingdom Come ці нешта такога, яно ёсць на ўсіх пляцоўках. Я разумею людзей, якія набываюць гэта праз эксклюзівы, я разумею, чаму такі геймплей людзям падабаецца. І у іх ёсць насамрэч, ну там той же God of War на самым моцным узроўні складанасці даволі хардкорны. Не, дзядзька, не. Я ў тым плане, што тебе забіваюць. Я спрабаваў God of War на максімальным узроўні хардкорнасці. Просто на максімальным узроўні складанасці. Дзядзька, сраны драуг цябе забівае за 3 удары. Да. Бога вайны, блядь. У той момант, як ты сранага драуга на першым узроўні павінен клупаць па хвіліне. Да. Ну, гэта не... Гэта вельмі сраная, гэта вельмі ебаная павышэнне складанасці. Гэта не павінна так працаваць. Да распрацоўшчыкаў дайдзе, што складанасць гэта не раўно зрабіць мобу жирнымі. Так. Вось, калі ты б'еш без імпакта гэтую мадэльку драуга, і гэты драуг выглядае так, быццам бы яго з дзіцячага мультфільму ўзялі. Да. Ну, бо у тым жа Скайрыме драугі былі страшнейшыя. Ну, гэта, зразумела, што яны family-friendly, усё такое, ну... Ну, слухай, я вось, не ведаю. У мяне зараз нанова паляцяць вось усе камяні, але я хачу прывесці ў прыклад Dark Souls, я хачу прывесці ў прыклад асабліва Zelda Breath of the Wild, дзе ўвогуле няма ніякіх у гэтых гульнях няма складанасці, узроўня складанасці. Тебе толькі адна складанасць, якую задумалі распрацоўшчыкі. І да, там у той же Зельдзе ёсць моманты, калі цябе ваншотуюць. Але пры гэтым, калі ў цябе ёсць нармальны ўзровень скіла, ты можаш пайсці каму заўгодна даць пізды. Пры гэтым ты не сталкнешся з сітуацыяй, калі ты будзеш калупаць 300 хвілін аднаго моба, там умоўнага босса, таму што ён вельмі моцны, у цябе па яму херова праходзіць дамаг, у вельмі шмат хп. Вось, просто ему зрабілі 999, 999. Вельмі прышпільна зроблена тое, што яны гэта прывязалі не да ХП, не да умоўнага узроўня прапампоўкі твайго персонажа, а да твайго скіла. То бок, мне ж падаецца, там ўсё адно ёсць нейкі скейлінг. У Зельдзе? Так. Нет. У тым-то і фішка, што ты можаш пайсці ў любую лакацыю. У цябе будзе розніца ў іх жа як, у іх абмежаванне ідзе не па ўзроўню складанасці ў бойках, а ўзровень складанасці ў біомах. Таму што калі ты прыходзіш у новы біом, там гэта умоўная сістэма тэрарыі. Да, акрамя іншых мобаў у цябе ёсць яшчэ, напрыклад, такая хер, што там, напрыклад, можа быць холадна. А у цябе не хапае нейкай вопраткі, ці у цябе не хапае нейкіх інгрэдыентаў, як каб зрабіць... Гэта такое штучнае абмежаванне. Да, але якое вельмі лёгка абысці, ці што. То бок табе не трэба грындзіць для гэтага, табе не трэба нічога. Табе трэба там умоўна там дастаць вопратку, а як у Зельдзе гэта звычайна робіцца праз квест, ці калі ў цябе ёсць грошы, ты можаш проста набыць гэта ў краме. Вось. Кароче, гэта ўсё у мяне заўжды такое, што мяне больш падабаюцца геймплейныя гульні ў гэтым плане. Мне вельмі падабаюцца сюжэтныя гульні, але калі яны зроблены як кіно. Вось на прыкладзе таго ж Спайдермена я растлумачу. У цябе ёсць частка, дзе ты глядзіш сюжэты кат-сцэны і табе цікава, а ёсць геймплей, дзе ты просто, сука, душишься. І ўсё. Я б не сказаў, што ў Спайдермене такі цікавы сюжэт. Ну... Ён у ім ёсць, і ён больш-менш цікавы. Гэта сюжэт для мяне на 7. Гэта як паглядзець Дэдпула, як паглядзець Мсціўца ці нешта то накшталт таго. Я не ведаю, адзін эксклюзіў Sony, ад якога я прям балдзею, гэта першы The Last of Us. Ну так сама.
Ну вось. Бо ўсё іншае гэта, ну, калі ты гуляў першую частку, ты гуляў ва ўсе часткі. Дарэчы, калі вам здаецца, што падкаст гучыць неяк па-іншаму, гэта я просто панапампаваў новых плагінаў і сёння буду свадзіць падкаст не так, як я звычайна яго сваджу. Так. Так, ну давай, наступная навіна. На могілках Ютуба, на могілках Гугла прыбыла. На могілках Ютуба таксама прыбыла у адной. На могілках Ютуба прыбыла. Памятаеш, была такая тэма, калі ўсе карысталіся кароткімі спасылкамі. Вось у Гугла быў вельмі у свой момант паспяховы сервіс. Калі у тебе есть длинная спасылка, ты яе закидываешь у сервіс, і ён тебе робіць кароткую прыгожую спасылку. У Гугла гэта быў сервіс типу goo.gl. І далей было заўжды... І далей заўжды было тры сімвалі, напрыклад, EAC, там, AAB і гэтак далей, які тебе пераводзіў па гэтай спасылке. Ну, дык вось з 23 жніўня гэтага года яны яго афіцыйна пахаранілі, таму што ніхто гэтым не карыстаўся. Хачу нагадаць, што Google пахараніла Apple падкасты, пра што ад нас отвалілася нармальная частка слухачоў, прыблізна ад 12 до 15 наслухала на Google подкастах, і, на жаль, я ось не ведаю. Бля, ты так что сказал Apple подкаст, я думаю, что? Google, прабачце. Вось, і незразумела, ці перайшлі яны ў YouTube музыку, ці перайшлі яны ў Spotify, ці куды не. Ну, добра, я помру цішыні. Да. Короче, просто там 10% наших слухачоў, яны там, ну там у нас прыблізна на Google подкастах. Верніцеся. На выпуск было там 300-400 праслухоўванняў, і яны у нас просто зніклі. Ну, глядзі, мы выходзім... Мне падабаецца, што у нас вельмі шмат праслухоўванняў на пляцоўках. Вельмі шмат. Не, ну... Вспомни, добра, давай параўнаем з... За жыццё было у пікавы давай параўнаем з Ютубам. Ну да, факт. Ну вось. Але YouTube мы здымаем таму што? Таму што? Таму што Віталь Самсонов занес нам грошы. Дзякуй Самсонову за тое, што ён нам дапамог набыць усё для Ютуба. Вось, але вось так. Две стойкі свет. Да. Я не ведаю, ну памерла і памерла струк з ім, нібыта вы гэтым усім карысталіся. Я нават не ведаў, што такое. Ну да, і ўсё. Для мяне кароткая спасылка гэта калі ты ў тэлеграме выдзяляеш слова, ціснеш фарматаваць і ставіш спасылку. Это гіперспасылка. Як вы можете заўважыць, я і тэхналогіі вельмі далёка адзін ад аднаго. Ну да. Перамовы братоў Русо з Марвелам. Браты Русо гэта тыя людзі, якія знялі большасць мсціўцаў, якія ўвогуле маюць максімальны ўплыў на усё, што робіцца ў Дыснея у плане Марвела. Гэта людзі, якія больш за ўсё як забыў слова, як прадусеры паўплывалі на тое, як выглядаюць серыялы Марвела. Я не кажу зараз пра «Каліт і зорныя войны», я кажу зараз пра тое, што выходзіць у Дыснея ў боку Марвела. Існуе Каліт, А мы, мне здаецца, з табой увогуле не абмяркоўвалі, потому што ні ты, ні я яго не глядзелі. Хто табе сказаў? Я не ведаю, ўсё, што выходзіць у «Зорных войнах», усё зараз нахер адразу ідзе. Я нават не спрабую гэта глядзець, пайшло яно ў срак. Ну вось пасля гэтага, дзе першы раз з'явіўся Бэйбі Йода? Не, «Мандалорец» першы сезон яшчэ можна паглядзець. Да, я паглядзеў яго, але другі сезон просто не. Цалкам не. Кароч, што, перамовы знаходзяцца, як кажуць, у ранняй стадыі, то бок ніхера не зразумела, віламі па вадзе, дзеліце на 10 000, вось. Яны прыблізна хочуць зняць, як кажуць, паслівых пятых мсціўцаў у маі 2027 года, то бок чакаць яшчэ да хера, але на гэта ўсё уплывае зараз вельмі моцны поспех Дэдпула, а браты Русо з'яўляліся там як каардынатарамі, як яны кансультавалі прадусераў і гэтак далей, і гэтак далей. То бок, хутчэй за ўсё, ім дадуць зняць пятых мсціўцаў, і хутчэй за ўсё, мне здаецца, што яны павернуць часткова нейкіх персанажай старых мсціўцаў, то бок, як мінімум Капітан Амерыка, як мінімум Тор, а як максімум адкуль-небудзь з іншага таймлайну дастануць гэтага. Яны ж памерлі. Не, то Тор не памёр. Не, ну Тор не памёр. Памёр Капітан Амерыка.
І Капітан Америка Ну, старий став. состарився. Що, ну, а що старі Мені роблять, здається, звичайно? вони просто достануть їх з інших таймлайнів, того ж Железного чоловіка, і буде нейка ось така штука. Ти ж Плюс ведаєш? вядома, що розпрацовується, пишеться сценар на нового Спайдермена з Томом Хохландом. Том Хохланд. Да. А зараз ти за гэтым не сачыш, я просто так неяк у твиттары гэта ўбачыў ці у гэтым это было ў тыктоке. Ёсць дзяўчына беларускамоўная, якая здымае пра серыялы, фільмы. Я не памятаю, мы яе піарылі калі-небудзь ці не. Кароче, ці што, я кіну спасылку ўнізе і подпішыся. Дзяўчына рэальна вельмі цікава распавядае пра серыялы і пра фільмы. Якая тэма? Я ў тыктоке падглядзеў. Зараз ідзе срач праз гэтую эйфарыю, дзе здымалася Зендая. Таму што у эйфарыі выйшла 2 сезоны, якія былі мега паспяховымі. Просто вау. Для HBO гэта адзін з самых галоўных праектаў. І там зараз ідзе срач наконт таго, што па-першае, адзін з галоўных актораў скончыў жыццё самагубствам, а там па сюжэту яго павінны былі закрыць у турму. Хутчэй за ўсё. Ці не павінны былі. Вось. А па-другое, кажа, што нібыта Зендая вельмі сосредоточилася на сваёй кар'еры, і зараз яна здымаецца ва ўсіх фільмах, акрамя эйфарыі. На што Зендая парырует... Я такая, да я лепш на чырвях покатаюсь, чым вашей эйфарыі ще здымусь. На струке Маадзіпа. Ой, жарты з Дзюны. Вось, і усе вельмі моцна чакаюць 3-й сезон, ну, сярод фанатаў такія, існуюць эйфарыі. Я не разумею канцэпцыі эйфарыі, таму што эйфарыя для мяне серыял без сюжэта цалкам. Другі сезон, я паглядзеў 2 сезона, тут дакладней так, побач са мной быў чалавек, які глядзеў эйфарыю, а я разам з ім паглядзеў просто адным вокам. Другі сезон крыху лепей. Другі сезон крыху лепей, а першы сезон гэта набор нейкіх падзей, якія не вядуць цябе нікуды. Ну гэта толькі для мяне. Магчыма, нехта бачыць у гэтым вельмі вялікую філасофію, але для мяне гэта просто гісторыя пра вельмі залежную дзяўчыну, якая просто упарываецца наркотыкамі, не ведае, што за імі рабіць. Не серыял, а жыццё. А ў выніку скатываецца ў тое, што яна пачынае калоцца, гандляваць наркотыкамі, і нават ну там напрыканцы другога сезона яна спрабавала завязаць. Кароче, гэта просто, я разумею, чаму гэта заходзіць. Тыповае чаканне ўсіх, хто лічыць, што існуе... Да, хацеў распавесці пра канфлікты ў эйфарыі, распавёў, чаму мне не падабаецца гэты серыял. Гэты серыал культура ўжывання паказвае тое, хто верыць у культуру ўжывання. Калі вы думаеце, што існуе нейкая культура ўжывання там наркотыкаў, не. Гэта заўжды цябе вядзе ў тое, што ты просто знаркаманішся і падохнеш дзе-небудзь пад мастом. Я не ведаю ніводнага, ну тыпу, паколькі я рос у 2000-х і там застаў крышачку 90-е у Магілёве, я вельмі бачыў шмат шпрыцоў, усяго такога, і калі з'явіліся ўсе сінтэтычныя наркотыкі, таксама гэта ўсё вельмі выдатна бачыў. У мяне, ёсць аднакласнікі, якія ад гэтага памёрлі, у мяне знаёмыя, якія ад гэтага памёрлі. І ўсе тапілі за культуру ўжывання, паверце мне. Гэта добра, не аб гэтым. Ну да. Вось. Кароч, канфлікт галоўны, што Зендая кажа, што сцэнарысты ніхуя не робяць, а сцэнарысты кажа, што Зендая просто здымаецца везде, дзе толькі цалкам, дзе толькі можна зняцца. Яна ходзіць па ўсіх праектах, якія ствараюць ёй кар'еру. Слухай, яна вельмі паспяховая акторка на дадзены момант. Але ці што, можна сказаць, вось як гэта дзяўчына ў тыктоке казала, што усе акторы эйфарыі, яны зараз займаюцца тым, што будуюць асабістую кар'еру. Ніхто не думае пра тое, што трэба ствараць эйфарыю. Ну мне падаецца, што эйфарыя для большасці з іх была просто пляцоўкай для старту. А хер яго ведае. Каб іх заўважылі. Ім вельмі шмат грошай плацяць за эйфарыю. Тыпу, гэта яшчэ і даволі моцны прыбытак, гэта частка аграменнага хайпу. Бачыш, нехта за эйфарыю грошы плаціць, камусьці за яе плаціць. Мы пра братоў Русоў увогуле размаўляем. Ну так вот. Но новых мсціўцаў чакайце до 2027-го, а дагэтуль не ведаю, глядзіце. The Boys 26. Да, добра. Так што, давай, апошняя навіна. Апошняя? Да. Ого. Ну, я спецыйна не вельмі шмат шоу-нотаў браў. Глядзі, тэма з Apple Vision Pro і з усім хайпам, якая яна стварыла.
Apple панізіла вельмі моцна свае чаканні ад продажу Apple Vision Pro. Apple вельмі моцна кажа, што у інвестараў было крыху расчараванне праз тое, што яны... Вау, ніхто не хоча насіць на галаве бандуру, якая садзіцца праз 2 гадзіны. Да, і якая каштуе 3500 Як еўра. нечакана. Фішка ў тым, што вось колькасць прылад не вельмі моцная праданая. Колькасць спажыўцоў таксама не вельмі моцная, таму што тыя, хто іх нават набыў, зараз імі не вельмі-то і карыстаюцца. Але пры гэтым Apple цалкам не хоча адмаўляцца ад Apple Vision Pro, таму што яны зараз глядзяць, яны зразумелі сваю памылку аб тым, што гэта вельмі падобна на тое, што было з Apple Watch'амі. Першае самае Apple Watch не былі масавым прадуктам, а былі прадуктам больш для тых, хто разумее фішку. Як мы фішку. і казалі, дзядзька. Да, мы пра гэта ўжо размаўлялі. І як я тады і казаў, Apple рухаецца да таго, каб рабіць больш танную версію, умоўна там не за 3000 еўра, за 3500, а за 1000, у якой не будзе ўбудавана гэтага всратага экрану, якім не будзе настолькі шмат датчыкаў, але які будзе просто шлемам дадатковай рэальнасці, дзе можна прышпільна паглядзець кіно, дзе можна прышпільна з кемсьці пачаціцца, можа пагуляць у нейкія невялічкія гульні. Вось, таму што па сваёй жа сутнасці гэта просто iPad на тваёй башке. Гэта просто iPad Pro на тваёй башке. З часам яны гэта разавюць просто да акуляр. Я думаю, я думаю, што гэта перарасце ў гэта, і я бачу ў гэтым усім нейкую сваю вось гэтую прышпільную тэму, таму што сярод маіх знаёмых ёсць тыя, хто карыстаецца апошнімі окуласамі. Вось там, напрыклад, ты же самы, ну вось як Лёша ці барада, дарэчы, карыстаецца ўсім, ну там тыпу у яго гэта ёсць. І ён і Google Pixel карыстаецца. Ну да, вар'ят. Подпішыцеся на канал Цёмны лёс, на якім 1,5 месяца ўжо нічога не выходзе. Лёха, блядь, чамусьці? Выпусти подкаст, Хочешь, мы можем до тебе по колу прийти? Да. Добре. Ты до нас приходь, ёбаный бомбаны. Сколько можно? 1,5 года. И он бы мог прийти? Да. Мы нават дамовіліся. Я бачу у гэтым такая ж самая херня, як з ChatGPT. Я бачу у гэтым будучыню, я бачу у гэтым будучыню для спажывання, каб глядзець фільмы, то бок гэта вось звычайная прылада, каб ёй карыстацца дома, каб забаўляцца. Тыпу, апрануў, 2 гадзінкі паглядзеў фільмец, ён разладаваўся, ты закінуў яго на беспроводную ладаванку і табе заебок. Што табе мешае гэта рабіць на манітору? Іншыя, ты карыстаўся калі-небудзь больш-менш сучаснай віртуальнай рэальнасцю ці дадатковай рэальнасцю? Іншы экспірыенс. Па-першае... Толькі гэта, ведаеш, картонныя нінтэндаўскі. Лабо. Да, не, слухай, гэта рэальна прышпільна, насамрэч. Вось мяне вельмі моцна здзівіў на Добра, у чым розніца ад манітору? Розніца ў тым, што ў цябе ёсць, гэта вельмі параўнальна з праектарам, а не з маніторам. То, што ты можаш сабе фармат сам выбраць. Да. І тое, што ты можаш, напрыклад, ну вось хочаш ты паглядзець Дзюну, ты пры гэтым і не хочаш пры гэтым ісці ў кінотэатр. Ты сабе врубаеш акружэнне, я не ведаю, кінотэатра ці, напрыклад, вось пустыні. Да, выдуму вось гэтай самай і врубаеш там фільм, ты врубаеш сабе фонавы гук нейкі, тому што нехта попкорном чавкае побач. Кароче, гэта стварае некае пагружэнне ў атмасферу і гэтак далей. Вось, плюс мы не ведаю, магчыма там порно 360. У любым выпадку гэта прадае. Не, так я разумею, што яно існуе, але яго глядзяць. Вось, плюс наверх яшчэ вельмі прышпільна... Самае цікава, што большасць тэхналогій яны ж адразу на порно тэстуюць. Чувак, вельмі прышпільна карыстацца гэтым усім, напрыклад, вось там, як у Apple Vision, вось самы элементарны прыклад таго, што ты можаш просто павесіць ютубчык, акно з ютубчыкам побач, павесіць акно з рэцэптамі, вось, і яшчэ з нечым, павесіць таймер, павесіць нешта яшчэ і гэтак далей. Ты закінуў пральную машыну вопратку, павесіў на яе таймер, праз колькі яна спрацуе, паколькі ты глядзіш фільм, ты там не чуеш, напрыклад, тое, што ў цябе машына скончыла працаваць. Вось, у цябе спрацаваў таймер, ты прыйшоў, дастаў вопратку, ну і гэтак, кароч, гэта... У гэтым ёсць нейкі сэнс, але... Але калі яна не будзе такое масіўнае.
гэта першае, па-другое, калі прыйдзе даволі шмат распрацоўшчыкаў, якія будуць Так, ён жа ўвогуле пусты выйшаў. Гэта ніша, як і Apple Watch выходзілі цалкам пустыя, у іх ніхера не было, акрамя таго, што было убудавана ад Apple. Але пры гэтым Apple Watch зараз гэта тое, што в прынцыпе на дадзены момант гэта тое, што працуе на тым, што стварыў Apple. Вось у мяне ёсць Apple Watch, я імі карыстаюся кожны дзень. Я імі карыстаюся для таго, каб глядзець усе нотифікацыі, якія прылетаюць, і я яшчэ наверх імі карыстаюся для таймераў, вось такія рэчы. Вось, я не займаюся там падлікам крокаў, вось усяго гэта. Я не закрываю гэтае кола актыўнасці, мне цалкам насраць на гэта ўсё. Але базавы функцыянал Apple Watch, першае, яны прыгожыя, яны стыльныя. Па-другое, яны просто зручна выконваюць сваю вось гэтую функцыю смарт-гадзіннікаў. То бок, ты бачыш паведамленне, калі ты не карыстаешся. Калі трэба знайсці телефон, я імі карыстаюся кожны дзень. Кожны. Не, я маю на увазе функцыі смарт-гадзіннікаў. Не, зусім не. Прям зусім не. Вось. І я разумею, яны занялі сваю нішу, і зараз дохера у каго ёсць Apple Watch, і зараз дохера імі хто карыстаецца. Гэта ў іх Я не ведаю, мне падаецца, гэта ў іх заняла 7 год прыблізна да таго моманту, як яны выпусцілі першы Apple Watch, і як выйшлі там умоўна 6-7, якія цалкам увесь рынок. І яны таксама, я хочу нагадаць, каштавалі ніхера не танна, потому што першы Apple Watch каштавалі 699 евро. Вось. Я не ведаю, для мяне Apple Watch гэта просто аксесуар, які створаны выключна для таго, каб паказаць, што у цябе ёсць iPhone. Так, і гэта ніша. Струк яго відэа. На густы колер, але так, вядома. Пакуль яны не стануць круглыя, я нават не буду на іх глядзець. Я не кажу, што усе будуць карыстацца віртуальнай рэальнасцю, як Apple Watch'амі. Я кажу, што у гэтага будзе дакладна свая аўдыторыя. Вось чаму незручна, дарэчы, мець скураны диван пад канапу, потому што гэта ўсё з'язджае. Добра, я не кажу, што усе будуць карыстацца VR-ам і AR-ам. Я кажу, што будзе пэўная колькасць людзей, і яна будзе значна болей, чым зараз, хутчэй за ўсё, якая будзе гэтым карыстацца. І магчыма, я таксама. Я не ўпэўнены, што я сабе буду набываць які-небудзь Apple Vision, але магчыма, я сабе набуду Oculus, які каштуе вось зараз 400 евро, ты можешь пайсці набыць яго ў топа-цэнтрас. Ты можаш яго прашыць, ты можаш гуляць у любыя піратскія гульні на ім, ты можаш глядзець любыя фільмы, у яго сверхлёгка усталёўваюцца плееры для праігрывання гэтых фільмаў. І ёсць плееры кінотэатры, ёсць плееры дадатковай рэальнасці, ёсць плееры, якія просто, там, не ведаю, там ты сидзіш каля водопаду і глядзіш фільм. Ну, короче, гэта просто некія такія прышпільныя рэчы, якія цябе просто забаўляюць, і калі там умоўна у цябе ёсць $400, ты можаш сабе набыць гэта, чаму не? Калі іх у цябе няма, і ты гэтага... Калі у цябе іх няма, і ты іх не можаш набыць, то хутчэй за ўсё яно табе і не трэба. Хутчэй за ўсё ты не думаеш пра тое, што яно табе трэба. Вось. Короче, гэта, вось, умоўна кажучы, гэта штукі Apple Watch і Apple Vision і ўсё вось гэта рэчы для тых, хто закрыў вось першыя вось гэтыя базісныя штукі ў пірамідзе Маслоу. Гэта для людзей, якія не думаюць аб тым, як зараз, я не ведаю, там набыць сабе паесці і ці дзе мне працаваць. То бок гэта не ўладальнікі айфону. Вось, да. Бля, я не ведаю чаму, але ў мяне ў інстытуце людзі, у якіх не было грошай на тэлефоне, усе былі ўладальнікамі айфонаў. Да. Я быў адным з іх. У мяне, дарэчы, быў аднагрупнік Макс. Ён паехаў улетку кудысьці працаваць у Нарвегію ці куды. Яны там, короче, фарбавалі трубы, якія праходзілі, па якім ці то нафты ідзе, ці што. І за гэтую працу ім дохера плацілі. Рэальна дохера. Ён прыехаў праз 3 месяцы. Газом кожны дзень дыхаюць. Ён прыехаў праз 3 месяцы і набыў сабе бэху тройку 2000, ну гэта быў 10 на той момант 11, здаецца, год. І вось ён набыў сабе 11-го года гэтую бэху. Вось. І у яго ніколі ў жыцці не было грошай яе запраўляць, потому што дагэтуль ён ездзіў там на умоўна якосьці там на якімсьці опелі ці нешта накшталт таго. Вось, і ён ездзіў ва універсітэт на ёй, я дакладна памятаю, ён ніколі нават зімой не апранаў верхнюю вопратку, ён заўжды ездзіў у майкі, таму што ён паркаваўся, памятаеш, у нас там збоку справа была паркоўка, ён паркаваўся на гэтай паркоўцы і просто даходзіў у бакавы ўваход і заходзіў. Я памятаю гісторыю чувака, у якога памерла маці. Ён прадаў кватэру, набыў сабе BMW X5
і калі прыйшла зіма, у яго не было грошай, каб яе пераабуць. Ой, гэта нешта вельмі знаёмае. Дзе гэта было? Гэта быў нейкі знаёмы цёт Тані. А, да, дакладна. Божух на вожух, на якія ідыёты існуюць. Матка боска. Пиздец. Вось, што, з навінамі мы скончылі. Мы з табой зараз пойдзем хаваць селёдку пад шубай. Ура! Да, а вам вялікі дзякуй за тое, што даслухалі дасюль, ці што лайк, шэр, патрыён, мы вельмі рады да вас павернуцца, як заўжды вельмі шмат не пра гікаўскай, вельмі не шмат навінаў. Вось. Спадзяемся, што цяпер мы будзем выходзіць рэгулярна, больш-менш, а не з такімі вялікімі паўзамі. Спадзяемся. Да, вось. У Што мяне я не ёсць. ведаю, подписывайтесь на ўсіх, чыі спасылкі мы заставілі, подписывайтесь, я не ведаю, подпишитесь на чысці Patreon, калі у вас есть такая магчымасць. У мяне ёсць Не жарт. абавязкова на наш. У мяне ёсць жарт. А? У мяне ёсць жарт. Ты выглядаеш так, быццам бы заўтра будзеш записываць відэо ў іншай краіне. Усім па-па. Пакуль.